Лукашенку было няёмка ісці на чарговы тэрмін, але ў выніку яго прымусіла гэта зрабіць Наталья Качанова. 30 гадоў аказалася мала, а дыктатар мае намер застацца яшчэ як мінімум на 5 гадоў пры ўладзе, каб жалезною рукой кіраваць Беларусю. Гэта спецыяльны эфір студыі Белсат. Беларусь не выбірае. Лічбы, каментары і аналітыка. Сабярем для вас усё, што трэба ведаць пра псеўдавыбары. Дарэчы, як вы называеце гэты працэс? Калі вам бяспечна, напішыце ў каментарах, а мы абмяркуем гэта падчас эфіру. Гэты эфір правядзем для вас мы, мой калега Віталь Бабін і Аліна Коўшык. А Алей Залеўскі будзе прыносіць у студыі самыя свежыя лічбы, якія мы абмяркуем з нашымі гасцямі. Паўлам Латушкам, Ігорам Кізімам, Змітром Лукашуком, Кацярынай Шмацінай ды шматкім яшчэ іншым. Ну што, пачынаем. Прэзідэнцкая кампанія 2020 года была поўная падзей, храналогію якіх не змесціш у некалькіх хвілінах. Чаго не скажаш пра электаральную кампанію 25 года, самая прадказальная, самая сумная, самая безнадзейная і самая безальтэрнатыўная у гісторыі сучаснай Беларусі. Пра намер балатавацца зноў, нібыта на злосць апазіцыі, яшчэ год таму заявіў Александр Лукашенко. Пойдете вы или нет на следующие президентские выборы? Пойду. В следующем году. Передайте им, что пойду. Ни один человек, ответственный президент, не бросит своих людей, которые за ним шли в бой. Дату перавыбараў Лукашэнкі палата прадстаўнікоў прызначыла на 26 студзеня пасля кансультацыяў з цэнтрвыбаркамам. Старшыня ЦВК патлумачыў, па-першае, кіраўніка трэба назваць на пачатку пяцігодкі, а па-другое... После проведения единого дня голосования, естественно, президентская избирательная кампания поставит такую жирную точку в процессе политической модернизации, который был намечен в соответствии с теми изменениями и дополнениями в Конституцию, которые были приняты. Паколькі Украіне пераследуюць за апазіцыйнасць альтэрнатыўных прэтэндэнтаў у Беларусі не знайшлося. Сярод спойлераў 4 кастрычніка прадпрымальніца і экс-дэпутатка Ганна Канапацкая пацвердзіла Белсату, што будзе балатавацца другі раз запар. Сабрала неабходную колькасць подпісаў і трапіла ў бюлетэні. Пасля Канапацкай пра ўдзел у кампаніі заявіў палітэмігрант, кіраўнік зліквідаванага ўладамі руху за свабоду Юрась Гуварэвіч. Палітык даслаў у ЦВК неабходныя дакументы. Вынік прадбачыў. Перакананы, што Цэнтральная выбарчая камісія знойдзе сотню прычынаў, каб адмовіць у рэгістрацыі, но затое яны не змогуць сказаць, што вы нават і не паспрабавалі. Трэцюю вылучылася колішняя галоўная ідэалагіня менскай міліцыі, дзейная старшыня Беларускага саюзу жанчын Вольга Чамаданова. Общественное объединение на сегодняшний день абсолютно четко уверено в том, что готово брать на себя политическую ответственность за будущее страны. У той жа дзень стартаваў старшыня ЛДПБ Олег Гайдукевич і тут жа заявіў, што ніхто са спойлераў не ідзе перамагаць. Мэта іншая. Вот ненавидят они нашего президента, враги, центры эти западные. И я хочу, чтобы их тошнило от каждого кандидата в президенты, который участвует в выборах. 4 лістапада ЦВК зарэгістраваў ініцыятыўную групу старшыні Рады Беларускага саюзу афіцераў Сергея Бобрыкова. Праз тыдзень прэтэндэнт зняў кандыдатуру. Сегодня наша республика переживает очень трудное время. И чтобы изберечь страну, чтобы обеспечить ее стабильность, главная задача офицерского корпуса Беларуси – сплотиться вокруг нашего главного командующего. З той жа прычыны выбыла Вольга Чамаданова. 7 снежня ЦВК заявіў, што за чальцамі выбарчых камісіяў нібыта сачылі замежныя спецслужбы, таму іх спісы не трапяць у агульны доступ. У выніку зарэгістравалі 5: Канапацкую, Гайдукевіча, Лукашэнку і 2 лідараў фармальна існых партыяў – камуністычнай Сергея Саранкова і партыі працы Александра Хіжняка. Кандыдат Лукашенко адмовіўся ад агітацыйных спатканняў, бо, цытата, «ёсць і важнейшие справы». Есть приглашение китайского руководства побывать в Китае. Представляете, это не в Москву слетать или в Питер. Это еще дня 3 уйдет на это, чтобы туда полететь обратно. Пасля раства спойлеры Лукашэнкі рэпрэзентавалі свае праграмы на Дзярж-ТБ і ў газетах. Да Пекіну Лукашенко гэтак і не даляцеў. Затое ўзняў працоўныя пенсіі для электарату. У ваўторак стартавала датэрміновае галасаванне. У сераду ініцыятыва Белпол разбіла надзеі фальсіфікатараў на ананімнасць. У іх руках прозвішчы назіральнікаў і чальцоў выбарчых камісіяў. Юлія Цельпук, Белсат. Яшчэ раніцай Цэнтральная выбарчая камісія Лукашэнкі адрапартавала, што выбары ўжо адбыліся ў 2 абласцях.
Беларусы ж за мяжой былі пазбаўленыя права голасу, я і Віталій, шмат хто іншых не змаглі прагаласаваць. Але ўсё ж цікава, як бы вы прагаласавалі, пішыце адказы ў каментарах, калі вам гэта бяспечна. А ў студыі ўжо з'явіўся Алесь Залеўскі з апошнімі дадзенымі па яўцы. Алесю, ці штосьці цябе здзівіла агулам, ці магло здзівіць? Так, дзякую, Аліна. Ну, сапраўды, вось я зачаплюся за тое, што ты апошняе все-таки сказала, што калі ўлічыць, што каля 500 000 беларусаў мінімум выехала, як кажуць эксперты, за апошні толькі некалькі год, і накласці на цяперашнюю афіцыйную яўку, которую мы хутка агучым, дык і сапраўды я слаба даю веры, што гэтыя лічбы афіцыйныя маюць штосьці супольнае з рэальнасцю. Ну, але давайте да іх перайдзем, як бы там ні было. Гэта адзіныя лічбы, якія ў нас ёсць, і на дадзены момант гэта толькі інфармацыя на стан 18:00 па Менску. Так, я зараз так абыду... мне і так будзе відаць, добра. Мапу на 18:00 па Менску, і хаця выбарчыя участкі ўжо зачыніліся некалькі хвілін таму, і ўжо нават цэнтр выбаркам пачаў сваю прэсавую канферэнцыю для замежных і нацыянальных журналістаў, ну, незалежных там няма беларускіх, на жаль, то на дадзены момант мы маем толькі дадзеныя вось на 2 гадзіны таму. Это было 81,5% яўка ў цэлым па краіне. І з чым мы яе можам параўноўваць, гэта калі казаць вот на 18:00. Я паглядзеў мінулыя выбары ў 2020 годзе, прайшлі пры яўцы 84 плюс там 0,5%, так, трошкі больш за 84. Таму я дапускаю, за гэтыя 2 гадзіны фактычна гэтыя, можа, 2-3% дайшлі, а таму я дапускаю, мы вот можам зрабіць такую ўжо першую выснову, што ўлады нічога не прыдумлялі і проста ўзялі, паўтарылі той жа самы патэрн, які яны выкарыстоўвалі ў 2020 годзе, і аб'явілі ўжо на дадзены момант так часткова гэтыя лічбы, якія будуць супадаць з 2020 годам. Толькі не ўлічылі, так, вот гэтую іміграцыю, пра якую мы казалі, што больш за 500 000 чалавек беларусаў выехала з краіны і не змаглі прагаласаваць адпаведна, так. Ну і таксама мы ўлічваем тое, што Chatham House яшчэ перад некалькі тыдняў перад галасаваннем рабіў вялікае даследаванне. Так, яно не было до конца выбарным, так, бо гэта толькі былі вялікія гарады, дзе ёсць добры інтэрнэт, але больш за 60%, 63 з нечым, адказалі, што не пойдуць, не збіраюцца прымаць удзел у гэтых выбарах. Мы бачылі, як заганялі на ўчасткі, што мы бачым таксама па выніках датэрміновага галасавання, што яны ж такія самыя высокія фактычна маляваліся, як і ў 2020 годзе, толькі цяпер больш дружна вазілі і вадзілі на участкі галасавання не толькі дзяржаўныя прадпрыемствы, але ўжо таксама і прыватныя прадпрыемствы. І гэта, бадай, вот адзіна такое моцнае адрозненне, тое, што все-таки гэтая яўка, яна такая больш была прымусовая, так, мы кажам пра фактычную яўку, которую мы так і не даведаемся, да, бо афіцыйныя лічбы, яны, ну, мы не можам даваць ім веры. Мы ведаем, напрыклад, толькі што ў 2020 годзе, так, беларуская грамадскасць атрымала доступ да больш чым 100 пратаколаў, больш чым са 100 выбарчых участкаў афіцыйных, так, пратаколаў па галасаванню, і там былі канкрэтныя вынікі, што Александр Лукашенко прайграе з трэскам у першым туры ж, так, а пераможцам мелася быць Святлана Ціхановская, але ў выніку мы пабачылі зусім іншыя лічбы, фактычна такія ж самыя, які мы бачым сёння. А таму, ну, на жаль, калегі, толькі паўтор патэрна з мінулага раза. Магчыма, штосьці у нас больш дэтальней з'явіцца, так, літаральна праз некалькі хвілінаў, з чымсьці здзівіць, ну, але я б сюрпрызаў не чакаў. Хутчэй за ўсё, што мы зараз будзем чакаць афіцыйныя вынікі Цэнтральнай выбарчай камісіі Лукашэнкі і паглядзім, ці здзівіць яна нас і ці больш за 80% набярэ Александр Лукашенко, як гэта прагназуецца. Дзякуй. Так, ну а мы гэта яшчэ ж не ўсё. Так, это яўка адно, людзі хадзілі галасаваць, так, але што людзі агулам думаюць пра гэтую кампанію? Нашых калегаў, на жаль, няма ў Менску, которые бы маглі спадарству прадставіць, так, гэтую карціну. Затое там былі запрошаны прадстаўнікі Reuters, міжнароднай, так, журналісцкай кампаніі, і ў выніку яны зрабілі такую апытанку у горадзе Менску. Наколькі варта давяраць гэтай апытанцы? Наколькі людзі там сябе не цэнзуруюць, наколькі яны кажуць ад сэрца, гэта ваш выбар, але вось такая у нас сітуацыя, фактычна, як у Паўночнай Карэі, што мы маем толькі адно відэа апытання беларусаў, яно моцна цэнзураванае. Калі ласка, ваша увазе. Надеемся, что будет лучше. Вот. В каком ключе лучше, ну, то есть не знаю. Ну, как-то свободнее. Да, чтобы было посвободнее, меньше напряга всякого в жизни. Да.
Ну, чтобы молодежь чтобы у нас развивалась, чтобы никто не удирал, не чувствовала трудностей таких больших, как не сейчас. создавали такие трудности, чтобы люди уезжали. Но я не буду предсказывать, сколько процентов. Ну, все знают, все догадываются, в общем-то. Вот и все. Минск стал краше, люди стали жить богаче, люди стали веселее. То есть раньше я улыбок не видел, сейчас я вижу. То есть, если честно сказать, то если мы так дальше и пойдем развиваться, мы будем самой лучшей страной в мире. Буду обязательно, все время моя мама голосовала за Лукашенко. Все время, до смерти. И я голосую за Лукашенко. Все время. Потому что, так сказать, жизнь действительно, говорю, стала лучше. Мы уже вчера с мужем проголосовали. Досрочно получается? Да, мы вчера уже. И у нас в Соснах, на Павловского, смотрю, люди идут и идут голосовать. В целом у нас всегда спокойно, мирно, люди добрые. Вот, поменялось. Ну, если говорить там до 22 года, ну, может, каких-то вещей больше было там доступных. Цены, вот. Потребительский спрос людей, наверное, со средним доходом побольше было. Остальные поуезжали. Есть традиция уезжать на день рождения и на выборы из страны. У нашай студыі ўжо з'явіўся Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і лідар НАО. Спадар Павел, вітаю вас. Добрый вечер. Якія ў вас пачуцці, што вы адчуваеце, вось калі чуеце вось гэтае пытанне на вуліцах Менску? Ну, слухайте, сёння пытанне на вуліцах Менска, гэта зразумела, што людзі не могуць быць шчырымі. Каму яны адказваюць, яны 10 раз будуць думаць, дзе з'явіцца гэтае відэо. Таму мы сёння не можам пачуць шчырых адказаў на тыя пытанні, які ёсць. Я не кажу, што там хтосьці можа хлусіць, але, напэўна, тут вялікая ступень нешчырасці. Вельмі важна зазначыць тое, што Лукашенко кажа, што яму фіялетава, ці прызнаюць гэтыя выбары, ці не прызнаюць. Ён кажа пра тое, што яму важна, як галасуе народ Беларусі. Наколькі мы можам казаць пра тое, як рэальна галасуюць сёння беларусы, улічваючы тое, што ні вы, ні мы прагаласаваць сёння таксама не можам. Спадарня Аліна, ну ён кажа гэта кожныя 5 гадоў. Ён заўсёды паўтарае, мне не мае значэння, як ацэняць гэтыя выбары заходнія краіны. Мне галоўнае, што лічыць і што думае беларускі народ. Пры гэтым ён робіць усё, каб беларускі народ не выказаў свой пункт гледжання. Лукашенко трус, і давайте гэта проста зразумеем, бо толькі труслівы палітык, ці калі можна назваць палітыкам, ну, умоўна, можа пасадзіць усіх апанентаў у турмы, знішчыць незалежныя СМІ, знішчыць усе пазаўрадавыя арганізацыі, знішчыць усе апазіцыйныя партыі, выкінуць з краіны 500 000, гэта дадзены ўжо еўрапейскага парламента, гэта не рэзалюцыя, а некаторыя эксперты кажуць 1 000 000 чалавек, і пазней казаць, слухайце, тут мяне ўсе падтрымліваюць. Ну да, ну, это трус, это труслівы палітык, ён не гатовы да канкурэнтнай барацьбы. Спадар Павел, сёння Святлана Ціханаўская заклікала беларусаў ігнараваць гэты фарс, аднак вот яшчэ не так даўно вы казалі, што беларусам варта прайсці на гэтыя выбарчыя участкі, прагаласаваць супраць усіх, ці тут няма нейкай супярэчнасці? Не, мы займалі агульную пазіцыю. Сёння, можа, уже месседжы, як кажуць, уже запозненыя, але мы займалі агульную пазіцыю, бо давайте уявім сабе карціну. Па-першае, байкот ніколі ў дыктатурах не мае сэнсу. Бо людзі, калі сядзяць на диване і глядзяць, то гэта значыць, што рэжым робіць все, што хоча. Хтосьці скажа, ну і так ён будзе рабіць все, што хоча. Мінск. Калі мы прыходзім і галасуем, ставіць знак супраць усіх, 70% мінчан. А мы ведаем, што Мінск найбольш пратэсны горад. І Лукашенко, мэр Мінска, Лукашенко, старшыня КДБ, ОАЦ, служба бяспекі Лукашенко атрымаюць гэтую інфармацыю, што 70% беларусаў супраць усіх. Гэта мае ўплыў сёння? Магчыма, гэта не зменіць палітыку Лукашэнкі, але яны пра гэта даведаюцца. Ён не зможа нават маральна прэтэндаваць на тэзіс «я аднавіў сваю суб'ектнасць». Людзі паплакаліся, сталі на калені. Яму плеваць на гэта. Окей, але элітам побач не. Яны бачаць, што гэты дзед все горш і горш выглядае. Стан здароўя горш. Сітуацыя будзе змяняцца. Паглядзіце, што рабілі Фрыдман, дарэчы, сёння апублікаваў вельмі цікавы аналіз. Дыктатары, апошнія іх пяцігодкі. 97%. Хусейн 100% намаляваў, праз паўгады яго няма. Гэты Асад намаляваў сабе колькі? 95? 13,5 миллиона человек. Где гэтые были 13,5 миллиона человек, калі военным самолетом Асад, хотел сказать Лукашенко, Асад вылетаў з Сірыі ў Расійскую Федэрацыю? Думаеце, у ЦВК сёння пачуюць гэты аналіз Фрідмана і намалююць менш Лукашенко? Я думаю, што гэта будзе выглядаць так, як гэта было заўсёды. Карпенка
прыйдзе з вынікамі, у Лукашэнкі будзе ляжаць даклад КДБ, даклад ОАЦа, даклад службы бяспекі, бо яна верыфікуе ўсе дадзеныя. Лукашенко паглядзіць на ўсю эту карціну і сам прыме рашэнне. Ён аб'явіў на мазе, што ён хоча 90%. Я лічу, што будзе 88, хаця бы мінімум 88, на процент больш, чым у Пуціна. Асноўная мэта Лукашэнка – гэта перагарнуць старонку. Гэта мы ведаем, што ён намагаецца менавіта гэтага, і таму яму гэты выбары патрэбны былі так хутка. Не атрымалася. І гэта атрымаецца. Не атрымалася. Ужо не Ужо мы атрымалася. можам сказаць, што не атрымалася. Калі мы ставілі задачу як дэмакратычныя інстытуты, кабінет, большасць коордынацыйнай рады, шмат якіх інстытутаў, каб ён не аднавіў сваю міжнародную суб'ектнасць, то мы беспрэцэдэнтна атрымалі вынік. Еўрапейскі парламент, Еўрапейскі саюз, сёння, учора, Кая Калас, верховны камісар па знешняй палітыкі, Польша, Літва, Латвія, Чэхія, шмат краінаў, АБСЕ 37 краін, заявілі, што мы не прызнаем гэта выбарамі і нават уже напісалі, ён не прэзідэнт. Такога не было. Значыць, тут баланс захоўваецца. Ён суб'ектнасць не адновіць. Северная, Паўночная Карэя яго павіншуе, Кітай і Расія павіншуе. Можа, нават Венгрыя. Але суб'ектнасць міжнародная не змяняецца. Пытанне ўнутранай суб'ектнасці. Ён хоча гэты хлуслівы тэзіс увесці ва ўнутраны абыход, бо ён хварэе гэтай хваробай 20-го года. Спадар Павел, ведаю, што сёння Лукашенко казаў, што яму начхаць на запад, што яму ўсё па фіолету. Тым не менш, ёсць у нас меркаванне таксама Малгажаты Гасевскай падчас канферэнцыі 8+100 ў Брусэлі, дзе сабраліся прадстаўнікі еўрапейскіх партыяў, каб між іншых абмеркаваць шляхі ўздзеяння на рэжым Лукашэнкі. І вось Алесь Селіч акурат запытаўся ў польскай еўрадэпутаткі, якое яна мае меркаванне адносна гэтага галасавання. Давайте паслухаем, вернемся ў студыю. No, to nie będą wybory, bo wybory... Гэта будуць не выбары з гледзяшча дэмакратычных стандартаў, з магчымасцямі дэмакратычнага падыходу цэлай супольнасці да гэтых выбараў, высоўвання сваіх кандыдатаў і вольнага, свабоднага галасавання, без страху падысці да скрыні. Такіх выбараў у Беларусі не будзе. Мы ведаем пра гэта. Не будзе кандыдатаў ад апазіцыі, папярэдні кандыдат сядзіць у турме, як і вялікая колькасць вольных беларусаў. Мы не прызнаем гэтых выбараў. Гэта пазіцыя дэмакратычнай Еўропы. І так павінна быць. Лукашенко мусіць ведаць, што робіць ганебную справу, і мы гэтых дзеянняў не прымаем. Мы памятаем рэзалюцыю Еўрапарламенту, гістарычную, вельмі важную для ўсіх беларусаў, я мяркую, але цікава, што Венгрыя заблакавала рэзалюцыю па выбарах. Адна краіна супраць усіх іншых сябраў еўразвязу. Тым не менш, Кая Калас, кіраўніца еўрапейскай дыпламатыі, зрабіла сваю асабістую заяву разам з камісаркай па добрасуседстве Мартай Кос. Што гэта азначае, што няма адзінства ў еўразвязе? Венгрыя не мае адзінства з еўрапейскім звязам і па праблематыцы Расійскай Федэрацыі, па тэматыцы вайны ва Ўкраіне, так што тут не з'яўляецца выключнай сітуацыя да Беларусі. Лукашенко, калі хоча, каб, па-першае, яго ўспрымалі як суб'ектам, калі хочуць, каб яго словам хтосьці паверыў, бо ён не суб'ектен, яго словам не вераць, у знешняй палітыкі ён павінен зрабіць. Я магу яму сказаць. Ён любіць такое слово «мужик», прабачце за такі слэнг. Калі ты мужик, то зрабі, вызвалі палітзняволеных. Пакажы, што ты не проста баўбочыш, а робіш канкрэтныя крокі. Зарабі, спыні падтрымліваць вайну супраць Украіны. Мы сёння чулі, што ён супраць вайны, он увогуле там замірзнуў. Зарабі канкрэтныя крокі. І тады будзе змена палітыкі Еўрапейскага Саюза. І мы павінны, як дэмакратычныя сілы, стаяць на гэтых пазіцыях. Што перад ім стаяць на каленях? Кветкі яму дасылаць? Ён ведае, што ён павінен зрабіць, што чакаюць беларускі народ, большасць, і што падтрымлівае Еўрапейскі Саюз і амерыканцы. Спадар Павел, ёсць апошнія ў нас звесткі ад Цэнтральнай выбарчай камісіі наконт яўкі ў тым ліку. Экзит-пол Белты. У нас ёсць 87,6%. І 5% супраць усіх. Чакана? Другое месца, ці трэцяе, чацвёртае. Пакуль іншых па не нашых ведаюць. звестках супраць усіх 69%. Вы спытаецеся, адкуль я ведаю, а я кажу, што па нашых звестках 69%. Што такое Белта сёння кажа, што 5% супраць усіх? Гэта ж нішто. Спадар Павел, да нас далучаецца Ігар Кізім. Спадар Ігар, вы з намі. Амбасадар па асаблівых даручэннях Украіны па Беларусі. Вітаем вас. Добрый вечар, Київ. Добрий вечір. Радий бачити в студії пані Аліна, пардон. Я хочу привітати вас на цій посаді голови Білсата. Це дуже приємна подія для мене, тим більше, що ми спілкувалися з вами давно вже. І бажаю вам дійсно успіхів на цій посаді.
Дзякуй вялікі, спадар амбасадар. Але сёння мы сабраліся, каб абмяркоўваць псеўдавыбары ў Беларусі. Якая рэакцыя Кіева? Мы ўжо сачылі, адсочвалі. І Лукашенко сёння на сваёй 5-гадзіннай прэс-канферэнцыі казаў шмат, што пра Украіну. А што ў Кієві казалі пра Лукашенку? Знаєте, в Києві казали те ж саме, як завжди, що ці вибори для нас, власне, не було несподіванкою перемоги, і вони, власне, нічого не міняють. Мені важко щось додати до коментаря МЗС, речника МЗС, який був оприлюднений в четвер, тобто пару днів тому. Власне, там все було сказано. І, відверто кажучи, додати щось важкувато, крім того, що я від себе можу сказати, що всі хотіли побачити шоу одної людини, ми його побачили. Все решта – це поза межами будь-якого, знаєте, логічного пояснення, скажімо, і таке інше. Всі ми розуміємо, що буде і було б передбачено нарисовані результати, чи то 87%, чи то 90%, немає ніякої різниці, тому що ми давно вже звикли, значить, до того, що в будь-якому такому випадку всі вибори приходили під знаком того, що єдиний кандидат, тобто багато кандидатів, єдиний переможець, вибачаюся, я так би сказав. Для України, знову повторюю, це нічого не міняє, тому що ми розуміємо, що Путін і Лукашенко – це єдине ціле, скажімо так, і тому для нас головне те, що ми розуміли, що для нас будь-яке визнання чи незнання Лукашенка, скажу так, не має ніякого значення, оскільки він залишатиметься до кінця, залишатиметься, власне, єдиним, мабуть, таким справжнім союзником Путіна у цій війні. І це, власне, робить його місце української політики як співучасника агресії російської проти України. Це головний визначальний чинник, і тому будь-які інші коментарі, все ж, як мовити, наслідки цього. Очевидно, що ми розуміємо, що відбувається з точки зору демократичного процесу в Україні, тобто в Україні, в Білорусі мається на увазі, в Україні як таковій, де немає ніякої опозиції, це ми бачимо чітко. Більш того, я розумію, що зараз, мабуть, ніхто не може сказати відверто, хто там зараз опозиція чи не опозиція. Я бачив екзит-пол також, от ви коментували його. На другому місці, так розумієте, попереду комуністи. Тобто, розумієте, ми спостерігаємо за країною, яка живе в минулому. От якщо сказати так, знаєте, може для когось там важко зрозуміти, що таке минуле. Для мене це дуже легко, да. Я думаю, для Павла Павловича також зрозуміти. Людина, яка зростала в Радянському Союзі, як на себе має, як це проводить голосування. От я знов побачив щось таке. Але ще раз кажу, сам Лукашенко казав, що там не треба ні шоу, ні возні. Сьогодні я побачив шоу однієї людини. Власне, всі чекали не стільки результатів виборів, скільки прес-конференції Керманича, Лукашенка. Тобто ми її почули, да, це цікаво було сказано, багато шмат чого говорили про Україну. Але розумієте, до цього ніхто вже серйозно не ставиться. Що він там не казав би, знаєте, його не сприймають тут якби людину, яка може впливати на якісь процеси, які відбуваються взагалі в регіональній політиці, скажімо. Всі ми чітко розуміємо, що він є повним союзником Путіна, в тому числі в цій війні, жодного кроку він не ступить без Путіна. І тому, власне, коментарі щодо його президентства, вони, скажімо так, не цікаві. Хавруснік Путіна, господар Ігор, але гэты хавруснік Путіна хоча застацца за столом перамоваў, і пра гэта ён сёння казаў. Давайте паслухаем і вернемся да абмеркавання яшчэ. Давайте. Есть хотя бы на этом клочке земли наши интересы белорусского народа есть. Второе, я исходил из того, что это же Володя Зеленский постоянно пропагандирует гарантии спокойствия и безопасности в этом регионе. Но если ты хочешь этих гарантий и спокойствия, то надо, чтобы интересы были учтены всех, насколько это возможно. И к этому должны быть привлечены все участники этого процесса, кто живет здесь, в том числе и белорусы. Малая, большая, неважно, там литовцы, латыши, эстонцы, да и поляки, они все туда рвутся. И Зеленский это приветствует, и Запад. Почему? Потому что это наше пространство, без нас не может быть полной безопасности. Поэтому вот два вопроса. Наши интересы и безопасность в регионе. Я исходил из этого. Но, честно вам говорю, чтобы вот так вот я с ума сходил, чтобы вот мы должны быть за столом переговоров, у меня этого нет. Без меня будут там решаться вопросы. Так там старший брат же будет.
Спадар Павел, Лукашенко абразіў хіба што ўсіх суседзяў падчас гэтай прэсавай канферэнцыі пра Зеленскага сказаў, што ён плохі шоумен. Вось сёння ўжо спадар амбасадар таксама ўзгадваў, што гэта шоу. Я не думаю, што гэта была вельмі якаснае палітычнае шоу. І перадусім, як далей размаўляць з суседзямі, як выбудоўваць адносіны, якая стратэгія зараз ваша, што вы можаце супрацьпаставіць таму, што будзе рабіць Лукашенко? Да, ён абразіў Украіну, дарэчы, это вельмі важна абмеркаваць. Ён сказаў, што вось прыклад дэмакратыі. Украіна захацела дэмакратыі, паглядзіце, як там. Гэта як трэба хлусіць і прадаваць беларусам тэзіс, што я гарант міру, пры тым, што з тэрыторыі Беларусі была агрэсія ў бок Украіны. Дзякуй Богу, што Украіна не адказала Беларусі, бо, прабачце, вайна была бы ў Беларусі. А зараз расказваць, я пачаў вайну, ён жа пачаў вайну. Ён не шкадуе пра гэта, ён пра гэта сказаў. І ён пачаў вайну супраць Украіны, расказваць, якая дрэнная Украіна. Якая наша стратэгія? Я думаю, што важна зразумець. Незалежнасць, адказнасць, свабода. Мы ўсе хочам незалежнасці. Нам хтосьці прапановвае, давайте захаваем ілюзорную незалежнасць і адмовімся ад свабоды. Давайте пойдзем на дыялог з Лукашенком. Не, без свабоднага беларускага народу незалежнасць мы ніколі не абаронім. Таму гэтыя два слова аб'яднаны. Ці можа быць свабодны народ, калі над ім стаіць злачынец, бандыта, калі не будзе адказ за яго, не будзе свабодным народ. Таму адказнасць гэта таксама. Адсутнасць суб'ектнасці Лукашенка. Важна, каб Лукашенко, дарэчы, вось зараз Ціхановская садзілася ў самалёт разам з Сікорскім. Я паглядзеў у інстаграме. І Сікорскі кажа Ціхановскай: у Беларусі былі псеўдавыбары, але я разам з прэзідэнткай Беларусі, якую абрана, лячу ў Брусэль. Вось суб'ектнасць яго міжнародную трэба, і мы гэты баланс захавалі. Абнуляем. Унутры суб'ектнасць нам важна пераконваць беларусаў, бо, зразумела, адмініструе ён краем, але пераконваць, што яго няма права кіраваць беларускім народам. Другі накірунак гэта прававы. Гэта я не буду зыходзіць з гэтага тэзісу. Адказнасць. Дэмакратыя не пераможа, пакуль не будзе адказнасці. Гэта месседж у эліты, раскол эліт, што з Лукашэнкам няма будучыні. Ці ён памрэ, ці ён састарэецца, ці яго прыцягнуць да адказнасці. Мы павінны працаваць з элітамі, раскалваць эліты. Спадар Ігор, Лукашенко, тым не менш, сёння казаў, што свет у канцы тунэлю можна будзе пабачыць ужо ў гэтым годзе. Ён мае на ўвазе вайну. Ён штосьці ведае і, на ваш погляд, ці баіцца паразы Расіі? Ну, я думаю, що він, безумовно, щось знає, може бути, не те, що знає, ну, що треба знати, скажімо так, для, субстантивно, скажімо так. Знаєте, я спостерігаю за Лукашенко вже декілька років, коли був послом, знаєте, він завжди створює для себе якийсь свій світогляд, в якому він живе, сам себе пояснює, що треба, що він знає, щось йому підносить хтось. Але в цілому, взагалом, я хочу сказати так, що, знаєте, його думки, мені здається, взагалі не треба брати до уваги, тому що, ну ж, кому, не Лукашенко буде вирішувати, хто буде з того переговором, який буде світогляд після нього. Ну, відверто скажемо, давайте. Давайте чітко розуміти. Мені здається, що він, от сьогодні Попов сказав, що суб'єктність Лукашенка, вона, скажімо так, стремиться к нулю, якщо казати там термінами. І я думаю, саме в політико-безпековій сфері. Я відверто кажу, що моя позиція була досить більш жорстка, навіть, ніж заява МЗС з цього приводу. Скажу, що мене легітимність Лукашенка цікавить тільки з того боку, чи буде легітимний його підпис перед капітуляцією Білорусі і Росії в цій війні. Скажімо так. Все решта це, ну, воно не цікаво взагалі. Ви знаєте, цей виборчий процес, який зараз відбувався, мабуть, з мою точку зору, оскільки я дивився вже, ну, саме нецікаве з точки зору взагалі цієї людини, скажімо так. От я відверто скажу. І я бачу, що інтерес наших ЗМІ теж цікавий тільки то, от випали такі, знаєте, спалахи такої якоїсь емоційні, які він сам собі говорить, там. Я навіть не хочу навіть коментувати, от інтересу великого не було навіть дивитися. Це, от, я знаю, що ці цитати рознесуть, потім будуть обсмоктись, таке інше. Нічого нового він сказав, скажімо так, такого, щоб було б доречно взагалі дискутувати з точки зору, ну, скажімо так, корисності для майбутнього розвитку. Спадару амбасадору, зразумела, мы не хочам каментаваць цытаты дыктатара, вельмі дакладна і сур'ёзна да гэтага ставіцца, таму што мы разумеем, што хутчэй гэта трызненне. Але ёсць адно вельмі важнае пытанне, вельмі важнае на ўвесь гэты год, якое хочу вам задаць і спадару амбасадору, спадару Паўлу. Хто з боку Беларусі павінен сядзець за сталом перамоваў, мірных перамоваў па Украіне? Спадару амбасадору, можа вы на пачатак? Знаєте, я якось відказував на це питання, скажу, непонятної і незрозумілої формації перемовин, скажімо так. І я думаю, взагалі,
Чи буде там Білорусь присутня як такова, я взагалі не впевнений, скажімо так. Якщо ми говоримо дійсно в більш широкому сенсі, такому, знаєте, міжнародної конференції, чи то всеєвропейської безпеки, чи з такої безпеки, ну, давайте говорити відверто, що я знаю, роль Лукашенка я визначив на цих можливих перемовинах, і він буде сидіти з боку Путіна і відповідати відповідно за свої злочини. Чи буде там присутність демократичних сил Білорусі, це залежить від демократичних сил. Як вони будуть працювати з партнерами, як будуть працювати з тому, що з Україною, це вже трохи інше питання. Ще раз кажу, все буде залежати від того, який буде формат цих перемовин. Наразі я не бачу поки цього формату. Президент чітко сказав, що він хотів би бачити Європейський Союз, Сполучені Штати, Росію, Україну. І, мабуть, з цього сьогодні виходити. Якщо роль демократичних сил Білорусі, вона є, тобто очевидно, що суб'єктність з демократичних сил Білорусі вона є, в тому числі і в європейській регіональній безпеці. І ще раз кажу, все залежить від вас, тобто від демократичних сил Білорусі, від того, як буде розвиватися сам демократичний рух Білорусі. Я би так, мабуть, відповів на це питання. Дякую вялікі, спадар Ігор Кізім, амбасадар па асаблівых даручэннях у справах Беларусі. Наўпрост з Кієву каментаваў апошнія падзеі, звязаныя з псевдавыбарамі Лукашэнкі. Мы застаемся ў нашай студыі. Спадар Павел, якая ваша рэакцыя? Ці будуць дэмакратычныя сілы змагацца за тое, каб ці сидзець за столом перамоваў, ці хаця бы данесці пазіцыю Беларусі і народу Беларусі? Ну, змаганне – гэта такое слово даволі такое жорсткае, да? Зразумела, што нам важна, каб пункт гледжання вольнай, незалежнай праеўрапейскай Беларусі прысутнічаў падчас гэтых перамоў. Інструменты могуць быць дыпламатычныя розныя. Гэта рабочыя сустрэчы, гэта білітаральная камунікацыя. Я думаю, што нават кантакты з Польшай, якая сёння старшынствуе ў Еўрапейскім Саюзе, даюць магчымасць нам данесці, а што ж мы бы чакалі па выніках такіх перамоваў. Праблема сёння ў тым, ці яны адбудуцца, гэтыя перамовы. Можа быць нават тэлефонная размова, можа быць нават сустрэча, да чаго яны прыйдуць у гэтых перамовах. Лукашенко сёння з'яўляецца закладнікам Расіі, закладнікам расійскай палітыкі. І што бы ён сёння не казаў, ён залежыць менавіта ад таго, на што будзе здольны Пуцін, каб спыніць вайну, на што будуць здольныя Злучаныя Штаты Амерыкі. Таму яго слова, і я тут згодны з спадаром амбасадарам Кізімам, ну нічога не варты. Ён хоча прыцягнуць да сябе ўвагу, а па выніку гэта проста пшык. Дарэчы, што датычыць Злучаных Штатаў, акурат сёння стала вядома, што пры дапамозе ўздзеяння нейкіх перамоваў з урадам Дзярждэпартамент ЗША і Дональда Трампа была вызваленая грамадзянка Злучаных Штатаў з турмы. Пра яе нічога не было вядома палітзняволеным. Як ацэньваеце, спадар Павел, гэты працэс? Што гэта значыць і каму ўвогуле вось гэты сігнал? Это, ну, каб спадабацца Трампу, Лукашенко зрабіў, ці такі сюрпрыз для сябе зрабіў на час выбараў? Ну, мы ведаем, што Лукашенко будзе выкарыстоўваць палізняволеных у гандлі, у сваёй палітыцы. І зразумела, што ЗША выкарыстоўваюць сваім інструменты і магчымасці, перадусім, каб вызваліць грамадзян Злучаных Штатаў Амерыкі. Гэта, дарэчы, Лукашенко сам сёння пацвердзіў. Да, мы не мелі нават інфармацыі пра гэтую палізняволеную. Гэта азначае, што мы яшчэ раз павінны паўтарыць. Лукашенко гуляе ў гэтую славесную гульню, што ён нібы гатовы да адносінаў з Еўрапейскім Саюзам, нармалізацыі, але Еўрапейскі Саюз мы упрашваць не будзем. Пазней ён абражае Еўрапейскі Саюз, які, здаецца, па яго пункту гледжання пад уплывам ЗША. Так вось, калі ён гатовы, а ён хоча гэтага, мы перакананы, што хоча, ён ведае умовы. Ён павінен спыніць рэпрэсіі, першы крок, і вызваліць палітзняволеных. Трэба паўтараць гэтыя умовы. Ён лепшы эксперт па санкцыях. Усіх палітзняволеных. Ну, зразумела, што нашая мара, нашае жаданне, каб вызваліл усіх. Нельга казаць, калі мы кажам, 500 тысяч, гэта нібы гуляць з лёсам людзей, правда? Але гэта павінен быць моцны крок. І вось на гэта адрэагуе Еўрапейскі Саюз. Я кажу, што нам з кветкамі прыйсці, на каленах прыпаўсці да Лукашэнкі, як некаторыя прапануюць. Давайце з ім дыалог у трэцяй краіне. Ну, он сам прапановаў з турам, з прапагандыстам. Ну, смеху варта, да. А некаторыя прапановваюць у трэціх краінах весці дыалог. Еўрапейскі Саюз – гэта моц, гэта сіла, гэта інстытут. Еўрапейскі Саюз не паедзе ў трэцюю краіну. Я ведаю, як гэта было ў 15-16 годах. Макей, а перадусім Купчына, намесніца міністра замежных спраў, калі сіла па ўсёй Еўропы, з Брусэля не вылазіла. Так вось ёсць такі перамоўшчык у Лукашэнкі, а яго няма. Рыжынкоў забаронены ўезд. Каб уехаў ЕС, а вызвалі палітзняволеных, зрабі крок. Калі паедзе Амбразевіч, а мы ведаем, як захоўваецца Амбразевіч, намеснік міністра, і он жа увогуле дубаломная пазіцыя па перамовам. Таму ў іх зараз праблема нават з перамоўшчыкам. А галоўная праблема ў Лукашэнку. Ён не гатовы ісці на дзеянні. Спадар Павел, апошняе вельмі кароткае пытанне. Ці вы ўжо замовілі сабе пашпарт Новай Беларусі?
Не, яшчэ не замовіў. Але будзеце. Але я скажу так, што шмат крытыкі, але важна, што людзі робяць. Мара-то добрая, мэта добрая, ведь гэта быў адказ на запатрабаванне беларусаў. Людзі ўклалі рэсурс чалавечы, арганізацыйны, матэрыяльны, зрабілі. Тое, што, можа, пакуль не атрымоўваецца, дрэнна, але давайте скажем дзякуй за тое, што людзі хочуць гэта зрабіць. Я думаю, што калі вы зробіце пашпарт і пакажаце, і таксама захвоціце шмат якіх беларусаў. Вельмі шмат крытыкі, што праўда, будзем сачыць, які лёс чакае гэты пашпарт новай Беларусі. Ну і, канешне ж, якія планы ў дэмакратычных сілаў будуць на гэтыя бліжэйшыя гады, пакуль Лукашенко застаецца пры ўладзе. Ну а беларусы, як кажуць, годныя лепшага. Безумоўна, такой думкі прытрымліваюцца не толькі дэмакратычныя сілы, але і самыя беларусы. Аднайменны форум под такой назвай адбыўся ў Варшаве сёння. Пра што на ім гаварылі, што прапановвалі, хто там быў. Вось была наша карэспандэнтка Кацярына Гардзеева, был гаспадар Павел Латушка. Што там было больш, раскажа наша карэспандэнтка. Давайте паглядзім разам. Беларусы годныя лепшага, заяўляюць арганізатары аднайменнага мерапрыемства, што адбываецца сёння ў Варшаве. На адной сцэне палітыкі, эксперты, культурныя дзеячы будуць абмяркоўваць, а што значыць гэтае лепшае для будучай нашай краіны. Свободная независимая Беларусь без политических заключенных. Гэта сумленныя выборы, гэта дэмакратычныя працэсы ў Беларусі. Гэта дабрабыт, еўрапейскія каштоўнасці і супокой и мир. Это, наверное, торжество прав человека, возвращение к этому, если это когда-то было, наверное, на самом деле. Ну и какая-то демократия. Падзея праходзіць у папулярным цяпер фармаце TED-выступаў або нефармальных экспертных размоваў. Спікеры абмяркоўваюць пытанні салідарнасці, духоўнасці і, вядома ж, палітыкі. Менавіта гэтая тэма стала найбольш эмацыйную ды гарачую. Заўжды у стане дэмакратаў больш дыскусій, чым пры дыктатуры. Гэта тыповая натуральная рэч. Я б сказаў, гэта добра, бо калі ўсе проста бяруць пад казырок і не думаюць, не выказваюць меркаванні, гэта застой, гэта кансервацыя, а ў спрэчках і ў дыскусіях нараджаюцца альтэрнатыўныя думкі і новыя стратэгіі, тое, што нам зараз так патрэбна. Мы запыталі іншых удзельнікаў мерапрыемства, а ці трэба правесці выбары новага дэмакратычнага лідара. Спікеры ў меркаваннях разышліся. Я мяркую, што да гэта падыдзе працэс у дэмакратычных сілах, ну і ўсё ў свой час. Это не повлияет ни на что. Потому что мы условно работаем вне контекста того, что делают политические акторы. И, по сути, это только, как лично мое мнение, это просто потеря будет времени. Да гэтага прыйдзе свой час, калі мы будзем у Беларусі і будуць сапраўдныя прэзідэнцкія, парламенцкія і локальныя выборы. Это вряд ли возможно, потому что мы в эмиграции, мы ограничены в ресурсах. Сёння на гэтай сцэне выступалі вольны хор, Левон Вольскі ды іншыя гурты. Паміж канцэртамі і экспертнымі панелямі адбываліся і іншыя цікавосткі. Гэтак сёння афіцыйна прэзентавалі пашпарт новай Беларусі. Пашпарт вельмі непрыемны Лукашэнку, нават у тым статусе, які цяпер ёсць сімвалічны. Лукашэнкаўская прапаганда ўсяляк яго дыскрэдытуе, зневажае, прымушае Лосіка і Верамейчыка ў інтэрв'ю перад камерай, у турэмнай камеры гаварыць пра пашпарт. Ім вельмі баліць, таму што гэта забірае манаполію рэжыма, гэта аказвае ціск. І мы прапаноўваем рэжыму, калі яны не хочуць прызнання гэтага пашпарту, хай адмяняюць свае абмежаванні і пачынаюць зноў выдаваць беларусам дакументы за мяжой. Сёння ўзгадалі і справу прыцягнення Лукашэнкі да міжнароднай крымінальнай адказнасці. Гэтую справу лідараваў кіраўнік НАУ Павел Латушка. Павел Павлович, пазалетась у інтэрв'ю нашаму тэлеканалу вы заявілі, цытую: «Мой прагноз на 2024 год – ордэр на Лукашэнку. Калі гэтага не адбудзецца, я выступлю з вельмі моцнай заявай наконт усіх партнёраў. Адкажыце, калі ласка, калі нам яе чакаць?» Шэраг партнёраў, у тым ліку буйных партнёраў, адмовілася падтрымаць зварот Літвы ў міжнародны крымінальны суд аб распачатку разгляду сітуацыі ў Беларусі па факце злачынства супраць чалавечнасці. Гэта незразумела, я кажу гэта адкрыта і публічна, кажу партнёрам падчас сустрэч, кажу гэта ў камунікацыі, калі вы можете глядзець мае сацыяльныя сеткі, YouTube,
таксама падчас слухання ў Коаліцыйнай рады. Мне цяжка вытлумачыць беларусам, чаму краіны, якія стаяць на прынцыпах дэмакратыі, вяршэнства права, закона, адмаўляюцца падтрымаць Літву. Як адзначаюць арганізатары форума, падзея хоць і адбываецца ў фінальны дзень галасавання на так званых выбарах, ім не прысвечаная. Гэтак прадстаўнікі дэмакратычных сілаў уже зрабілі свой унёсак у палітычны працэс. Выбарчыя участкі ў Беларусі яшчэ не зачыніліся, а вынікі так званых выбараў уже прызнаныя несапраўднымі. Кацярына Гардзеева, Белсат. У межах акцыі «Беларусы годныя лепшага» арганізацыя «Беларускае студэнцтва Чэхіі» правяла акцыю побач з амбасадай рэжыму Лукашэнкі ў Празе. Удзельнікі пратэставалі супраць так званых выбараў, якія нельга лічыць легітымнымі. Наши коллеги з настоящего времени побывали на этой акции, подрыхтовали для вас однословный материал. Давайте поглядим. Акция представителей белорусской оппозиции у здания белорусского посольства в Праге продлилась чуть больше часа. В ней участвовали несколько десятков человек. За все это время никто из здания белорусского посольства к ним не вышел, диалога не получилось. Был лишь один короткий эпизод, когда какой-то мужчина, скрывавший свое лицо за маской, вышел из здания посольства, сделал несколько фотографий, но не ответил на вопросы участников акции и довольно быстро удалился. Кто здесь сегодня находился? Это люди, которые в целом не согласны еще с результатами предыдущих выборов, и многие из них скрывали свои лица с помощью каких-то масок или очков. Причина простая: на сегодняшний день выступать против результатов еще предыдущих выборов, и тем более против выборов, которые сегодня проходят в Беларуси, небезопасно. Можно стать политическим узником, можно навредить своим родственникам. И вот в целом тема политических заключенных сегодня была одной из ключевых во время акций сторонников оппозиции. Они говорили о тех, кто находится в тюрьмах, в каких условиях они сидят. Часто это люди, которые не могут написать письма своим близким или получить от них передачу. Я предлагаю послушать несколько мнений. На фоне этой страшной войны у соседей про Беларусь практически забыли. И, к сожалению, политзаключенные, которых масса сидит в Беларуси, о них должного внимания, к сожалению, отсутствует. Белорусы, которые сейчас находятся за границей, в очень уязвимом положении. И мы хотим в том числе давать на это внимание. И, само собой, это политические заключенные, которые до сих пор, о многих из них мы не знаем информацию, более 2 лет. У них ужасающие сроки. И надо добиваться от режима, чтобы он выпускал этих людей. У нас сидят в тюрьме несколько тысяч политзаключенных. Гражданское общество было, по сути, разрушено, и большинство людей, активистов, уехали, либо сидят в тюрьме. И, к сожалению, пока в России находится Путин у власти, пока в Беларуси находится Лукашенко, которого Путин поддерживает, у нас перемен ждать не приходится, но мы все равно не могли остаться дома сегодня, потому что сегодня очередные выборы, которые у нас снова украдут. Мы это знаем, ни для кого это не сюрприз. О чем еще говорили сегодня собравшиеся у стен белорусского посольства? О том, что они в целом понимают, какой будет результат у голосования в Беларуси сегодня, и уже заранее собираются не признавать результаты этих выборов, и будут максимально привлекать внимание европейских политиков к проблемам белорусов. По мнению участников оппозиционной акции, на сегодняшний день в Евросоюзе не до конца понимают масштаб репрессий, с которым сталкиваются люди, не согласные с политикой Александра Лукашенко в Беларуси. И вот главная задача – это сделать так, чтобы те, кто страдают от режима Александра Лукашенко, получили защиту в странах Евросоюза. Працягваем наш адмысловы эфір, прысвечаны так званым прэзідэнцкім выбарам у Беларусі. Зміцер Лукашук, рэдактар эфіру Еўрарадыо, Фёдор Паўлючэнка, галоўны рэдактар Рэформ-Ньюсу у нашай студыі. Вітаю гаспадарства. Добрый день. Добрый день. Вітаем, коллеги. Белорусское министерство информации поведомило, что выборы в Беларуси освятляют ажно 812 журналистов. Мы поглядели, кого допустили писать про то, что это за замежные журналисты. Цікаво, что белорусских незалежных журналистов, конечно же, няма. Ну, нічога дзіўнага ў гэтым няма. Я как бы дзесьці здзівіўся толькі, што нават прадстаўнік Польшчы ад Полсата ёсць. Ну, то, што Стив Розенберг ад BBC, гэта не дзіўна, але нават калі б мы падаліся, умоўна кажучы, нават калі б нам сказалі, што мы цябе акрэдытоўваем, то я сумняюся, што от хтосьці з нас даехаў бы да гэтага месца, дзе праводзілася прэс-канферэнцыя. Далей мяжы б ўсё ж такі
не проехали. И тут не сыграло б нават тое, што я еду на, там, умоўна, прэс-канферэнцыю Лукашэнкі. Федор, на твой погляд, як выглядала сённяшняя камунікацыя Лукашэнкі з замежнымі журналістамі перадусім? Ну, я ўбачыў, ведаеце, пацыента у псіхааналітыка. Ён выказваўся, безумоўна, ён чакаў, ведаў, якія пытанні будуць задаваць. І гэта былі адказы, якія цікавяць яго самого. Ну, тое, што хвалюе яго. Ён шмат там казаў пра тое, што я не цікаўлюся рэакцыяй Европы, Захаду ўвогуле на тое, што прызнаеце, на не прызнаюць, безумоўна, гэта хвалюе яго. Ён шмат выказваўся пра палізняволеных, пра удзел Беларусі, удзел яго самого ў перамовах, магчымых перамовах паміж Расіяй і Украінай. І гэта было, ведаеце, прагаворкі, таксама адзначыў бы тое, што ён казаў пра Колю, пра дзяцей, пра пераемніка. Гэта ўсё спроба паразважаць на гэтыя тэмы, паразмаўляць з самім сабой. А не з беларусамі. Ну, безумоўна, гэта яго хвалюе, ён сам з сабой пра гэта і казаў. То бок, гэта была камунікацыя для яго асабіста, не для замежнікаў і не для беларусаў, Зміцер, як ты думаеш? Ну, я пагаджуся з Фёдорам у тым сэнсе, што ўсё ж такі ён нібыта, вот ёсць нейкія такія, ну, задачы, мэты, бачанне, планы, але ён не ўпэўнены. Тыя аргументы, якія паступаюць з аднаго ці другога з боку яму на карысць таго ці іншага рашэння, яго не пераконваюць. І гэта такая спроба пагаварыць самім з сабой, пераканаць, паглядзець на рэакцыю, як рэагуюць на гэта. Як там Прыдыбайла сказаў: «Ай, ты ж мяне да слёз давёў, калі сказаў, што вам трэба прывыкаць будзе да новага прэзідэнта». Якое Прыдыбайла мае адносіны да Лукашэнкі, як там кіраўніка Беларусі, калі ён там у Расіі жыве і працуе, гэта пытанне трэцяе, але вось вам рэакцыя. Ты ж да слёз давёў, не плачце, вам тут давядзецца прывыкаць жыць да думкі, што будзе новы прэзідэнт. І глядзіць, як там рэакцыя. Папаўзуць, як там Іван Жахлівы, што папаўзлі там цэлыя, каб вярнуўся з манастыра. Так і ён думае, будуць упрашваць, не будуць. Федор, вось гэты цынізм Лукашэнкі, калі ён кажа у адказ на пытанне Стыва Розенберга з BBC, што так, у нас тут спойлеры, але прывыкай, гэта новая рэальнасць для цябе, Стыў. Як гэта гучыць увогуле? Вось як люстэрка самой дыктатуры? Ну, ніхто ўжо не саромецца. Вось я ўбачыў гэта. Ну, не сорамна. Раней было сорамна. Смяюцца там. Смяюцца, самому Лукашэнку не сорамна. Ён кажа жахлівыя рэчы, і ўсё нармальна. Ён насамрэч гэта спробай прадавіць, прыціснуць грамадства, каб яно нават пытанне не задавала, а чаму так? Так ён жа і сказаў, што мы за гэтыя 4 гады зрабілі ўсё, каб грамадства не адкрыла рот. Ну вось. Тут паказальны вельмі, як мне падаецца, адзін момант. Я, правда, не ведаю, наколькі 100% гэта адпавядае, але мне пра гэты факт сказаў прадстаўнік Святланы Ціханаўскай па выбарах Александр Шлык сёння ў размове. Ён кажа, калі раней яны заўсёды пісалі выніковую лічбу з галавы, як ім там падаецца, што гэта правільна. Ну, там, колькі прагаласавала за Лукашэнку. Але ўсё адно збіралі рэальныя лічбы, каб потым перадаць у ААЦ, у КДБ, на стол Лукашэнку. Да, каб ўсё ж такі вызначыцца, якія настроі ў грамадстве, каб ведаць это. Ён кажа, што прыйшла інфармацыя, што прыйшлі ўжо ў выбарчыя камісіі такая, ну, как бы, указіўка, як кажуць, гэтыя лічбы праўдзівыя не збіраць. Яны нікому не патрэбныя. Калегі, хто сёння галоўны ньюсмейкер? Лукашенко ці Шпіц? Ну, вы ведаеце, мой адказ, безумоўна, Шпіц, таму што гэта істота, яна памеціла выбары так, як адносяцца ўсе астатнія беларусы. Я лічу, што... Найлепшая акцыя пратэсту. Ну, не тое, што лепшая акцыя пратэсту, гэта нават не пратэст. Ведаеце, гэта адносіны. І мы разумеем, пра што гэта. Гэты жарт, вось гэтая карцінка, яна адбілася адразу ва ўсіх. Што вось, глядзіце, чаго каштуюць гэтыя выбары. Мы так шмат сёння кажам пра Лукашэнку, бо нават у дзяржаўных медыях усе ягоныя спойлеры гэтак і не з'явіліся нідзе. Чаму нават дзяржаўныя СМІ іх не паказвалі, Зміцер? Так, а ім самім гэта не патрэбна. Хто там хоць што-небудзь сябе ўяўляе. І яны разумеюць, якая пагроза будзе для іх, калі яны будуць перацягваць на сябе увагу ад Лукашэнкі. Навошта ім это трэба? Яны выдатна разумеюць, што яны
яны пайшлі спойлерамі, яны пайшлі туды не супраць, а разам. Дык што, калі мы працуем на яго, вот яго момант трыумфа, мы тихонечка адыходзім назад, будь у сваім трыумфе. Мне спадабаўся жарт про тое, што казаў Лукашенко. Ну, не сядзяць і добра. Я думаю, што яны таксама так думаюць. Гэта іхныя выбары, это невядома, могуць сесці пасней, ведаеце, тут ніколі невядома. Давайте пракаментуем экзит-пол. 87,6% за Лукашенко і 5,1 супраць усіх. То бок другое месца. Што азначаюць гэтыя лічбы на мове беларускага цэнтра выбаркама? Ну, там відавочна, што выбаркам кажа, што апазіцыянераў у нас 5%. Мы бачым, што Лукашенко атрымаў больш, чым у іншыя гады. І таксама зразумела, чаму. Гэта спроба пераканаць сябе, што менавіта так все і адбываецца. Я б звярнуў увагу на тое, што усе астатнія кандыдаты атрымалі адсоткі, пакуль што гэта экзит-пул, такі, як у Расіі. Насамрэч, гэта спроба стварыць тую самую сістэму палітычную, штучную, нецікавую, але зразумелую кіраўніцтву і расійскаму, і беларускаму цяпер кіраўніцтву. Як гэта павінна працаваць? Камуністы атрымалі больш, наступны Гайдукевіч, і астатнія ўжо там далей атрымалі па 1%. Для паводле прагнозу казалі, што канапацкія могуць намаляваць больш, чым Ціханаўская, каб проста перакрэсліць вагу спадарні Светланы. Не, я думаю, што яны ўжо зразумелі, што такім чынам, ну, как бы зляпіць Ціханаўскую там ці лідера дэмакратычных сіл 2.0 з канапацкай не атрымаецца, і таму нават не сталі брацца за эту справу. Тым больш, што, ну, самого ж вот Сярошку Сыранкова, як его правильно? Сергей Сыранков. Да, похвалил Лукашенко, что вот один, и там вот все нормально, адпаведна. Ну як, вызначыў же ж яго Лукашенко, яму далі больш. А што да гэтай лічбы, хай это экзит-пул, але мне падаецца, што гэта тая лічба, якая сапраўды плюс-мінус там 0,5%, але якая і будзе выніковай. Фёдор, сёння былі таксама, ведаю, на форуме беларусы годныя лепшага. Ці штосьці там пачулі канкрэтнага, што будзе рабіць дэмакратычнае кола на бліжэйшыя гады? Ну, я вельмі, не тое, што скептычна стаўлюся да такіх мерапрыемстваў, выбачайце. Але ўдзельнічаў. Удзельнічаў, мы разважалі ў рэдакцыі, ці трэба журналісту ўдзельнічаць у такіх мерапрыемствах, і, ну, палічылі, што трэба паўдзельнічаць і выказаць сваю пазіцыю адносна ролі журналістаў у беларускай палітыцы, у беларускім грамадстве. Вось. Было некалькі вельмі кранальных выступаў, тое, што пабачыў, там, не буду пераказваць змест, але паглядзіце, магчыма, таксама пазнаеце пра тых людзей, пра каго я кажу. Безумоўна, трэба было адказаць на тое, што адбываецца зараз у Беларусі. Магчыма, не лепшы адказ, але было б горш, калі б не было ніякага адказу. Выступалі, паказалі пазіцыю беларусы, хто хацеў пабачыць, што ёсць альтэрнатыва. І добра, дзякуй. Сёння мы ўжо абмяркоўвалі тут са спадаром Латушкам, што у стрыме, дарэчы, Еўрарадыё гісторык Фрыдман казаў пра тое, што чым большыя адсоткі былі ў дыктатараў, тым хутчэй яны сыходзілі з улады. Так вось вашыя прагнозы, калегі, колькі яшчэ? Ці гэта апошні тэрмін Лукашэнкі? Ну, розныя меры. Тут вельмі цяжка гадаць, шмат што будзе ўплываць. Тут я ўжо, як, ведаеце, набраўся ад палітолагаў, таму буду як яны. Таму што сапраўды вельмі шмат фактараў, якія могуць паўплываць. Безумоўна, ён бы хацеў, я так думаю, перадаць, можа быць, уладу Мікалаю. Але нават у 35-м годзе, калі на тое пайшло, Мікалаю яшчэ не будзе 40. І зноўку перапісваць Канстытуцыю, ну, не факт. Што рабіць, таксама цяжка спрагназаваць, сядзець яму як Брэжнеў да канца. Ну, ён сёння разважаў пра Брэжнева і казаў, што не жадае сваім сынам вось пасады гэтай прэзідэнта і ставіць на маладых. Можа быць, там, на Крутога, на нейкіх іншых чыноўнікаў. Ці такі варыянт таксама магчымы, што Лукашенко пакуль не вызначыўся з гэтым пераемнікам, і ён будзе яго вось шукаць. А давайте паразважаем караценька, гадаць, ці будзе удзельнічаць ці не Лукашенко там наступных выбарах, ці застанецца ён гэты 5-летні тэрмін. Але, на мой погляд, трэба разважаць, што ён думае, як ён плануе сітуацыю. І вось тое, што мы зараз бачым, што ў яго ёсць некалькі сцэнараў.
безумоўна, асноўны сцэнарый, лепшы для яго, гэта каб Коля праз 10 гадоў быў пераемнікам, але ёсць ужо бачна зараз, што тая ж Качанова, ён сёння пра гэта казаў, рыхтуе пераемнікаў, рыхтуе на всякі выпадак, рыхтуе людзей, якія могуць быць карысныя пры змене ўлады. І тут трэба шукаць адказу ўжо палітычным колам беларускім, што яны могуць прапанаваць, што яны могуць зрабіць з гэтым, каб гэта не атрымалася. І, на мой погляд, трэба сыходзіць з гэтай пазіцыі. Як толькі падазрэнне на каго-нибудь падае, трэба на яго напускаць чалага. Чалага? Чаму? Чалага. Ну, крутой, он, як толькі пра яго пачалі гаварыць і казаць, што вот, як Сергей пачаў казаць, што вот гэта абраннік на пераемніка, глядзіш, неяк паступова і прыбралі яго ў цень. Зміцер, на твой погляд, вот сёння некалькі разоў Лукашенко ўзгадаваў Качанову, што гэта она яго прымусіла пайсці на 7-й тэрмін. Якую ролю адыгрывае? Так вось гэтая жанчына сапраўды яна мае самы вялікі ўплыў пасля Лукашэнкі ў Беларусі, ці не? Цяжка сказаць, хто на яго мае ўплыў увогуле, але і вот все гэтыя размовы пра тое, што я-то не хацеў, мае-то сінія пальцы даўно ўжо расціснуліся, але больш няма каму, мне Качанова пра гэта сказала. То есть гэта спроба на іншага паказаць, што я-то ўвогуле такі вось просты хлопец. Да. Хто ж у гэта яшчэ верыць? Чулі мы гэта ўжо не раз. Дзякуй вам вялікі за размову. Будзем сачыць за тым, як сінімі пальцамі далей Лукашенко будзе трымацца за ўладай. Все ж такі спадзяемся, што гэты тэрмін будзе апошнім, все ж такі 7-й. І... Можа, ён і не дажыве да гэтага апошняга тэрміну, но это ўжо час пакажа. Дзякуй вялікі спадарства. Зміцер Лукашук і Фёдор Паўлюшенка былі нашымі гостьмі. Дзякуй. Дзякуй. Да сустрэчы. Кожныя 5 гадоў у Беларусі нібыта абіраюць прэзідэнта, нібыта сам працэс выбараў не з'яўляецца ані сумленным, ані празрыстым. Ад 2001 году іх не прызнае АБСЕ. Чаму і як фальсіфікуюцца выбары ў Беларусі? Наш наступны матэрыял. Паводле АБСЕ галасы беларусаў на выбарах фальсіфікуюцца, толькі не гэтыя галасы. А галасы абсалютнай бальшыні беларусаў. З 2001 года Лукашенко паказвае на выбарах на дзіва падобныя вынікі. Пры надзвычай высокай яўцы, якая нібыта не апускаецца ніжэй за 80%, ён атрымлівае блізу 80% галасоў. Зрэшты, гэтым разам Лукашенку прагназуюць нават лепшы вынік, як звычайна. Сколько за него проголосуют, мне кажется, что даже больше 90%. І Лідія Ярмошына можа мець рацыю, бо галоўнае не як галасуюць, а як лічаць. Міжнародныя, а таксама незалежныя назіральнікі звяртаюць увагу на непразрыстасць гэтай працэдуры ў Беларусі. Когда мы говорим, приходите на участки, ставьте против всех, рассчитывать на то, что этот вариант наберет сколько-нибудь значимый процент по официальным данным подсчета голосов, не приходится. Мы стоим на том, что сейчас вряд ли даже и бюллетенями будут считать, они просто заготовили сразу протоколы. Лідія Ярмошына чвэрць стагоддзя ўзначальвала Цэнтр выбаркам Беларусі. Менавіта пад ейным кіраўніцтвам прайшлі 5 прэзідэнцкіх выбарчых кампаніяў, а таксама рэферэндумы 1996 і 2004 гадоў. Яна не раз падкрэслівала асабістую адданасць Лукашэнку. Президент Александр Григорьевич, Центральная избирательная комиссия никогда не нанесет вам удар в спину. Ейны пераемнік Ігор Карпенка, былы першы сакратар ЦК Кампартыі Беларусі, атрымаў у спадчыну наладжаную машыну фальсіфікацыяў. Призывая наших граждан приходить на избирательные участки и делать свой осознанный выбор, как говорится, собаки лают, а караван идет. Адзін з галоўных элементаў якой масавае датэрміновае галасаванне. Я иду на выборы. Ты со мной? У дзень галасавання ўсё ж такі праводзяць фальсіфікацыі чальцам камісій складаней, чым рабіць гэта ў дзень дасрочнага галасавання. Чаму? Таму што ўсё тое, што знаходзіцца ў скрынях, ноччу мяняецца на тое, што патрэбна.
і гэта нават не бачаць іншыя чальцы камісіі. Як можа выглядаць механізм фальсіфікацыі на практыцы, тлумачыць прадстаўнік Белполу Андрей Остапович. В лукашенковской Беларуси фальсификация выборов – это такой коллективный процесс, исходящий от самого верха лично от Лукашенко. То бок менавіта гэты кандыдат пастанаўляе, які адсотак галасоў сам атрымае. З адміністрацыі Лукашэнкі лічба трапляе ў ЦВК. Тая вызначае, як будзе праходзіць працэдура фальсіфікацыяў. Паралельна бяспекаю так званага выбарчага працэсу займаюцца сілавікі, якія арыштоўваюць або затрымліваюць людзей, правяраюць работнікаў выбарчых камісіяў, ажыццяўляюць нагляд беспасярэдне на участках. На низовым узроўні выкананне забяспечваюць выбарчыя камісіі. Самый главный фальсификатор, руководитель ЦИК Карпенко, заявлял в своих эфирах, что около 60 тысяч человек будет задействовано. То есть это с наблюдателями, с избирательными комиссиями и так далее по списку. Адна з галоўных шрубак гэтай сістэмы – шараговыя працаўнікі выбарчых камісіяў. Пасля зазнанага імі стрэсу ў выніку фальсіфікацыяў у 2020 годзе іхныя асабовыя звесткі было пастаноўлена засакрэціць. Прычым адначасова з захадамі бяспекі для адных улады зладзілі флешмоб з іншымі удзельнікамі выбарчых камісіяў. Я член избиркома, и я этим горжусь. Аднак гэта выглядае дзіўным толькі на першы погляд. Як справаздачыцца ініцыятыва Белпол, яна атрымала доступ да звестак пра удзельнікаў выбарчых камісіяў. Агулам 97% з іх узялі ўдзел у ранейшых фальсіфікацыях падчас выбараў у 2020, рэферэндуму 2022 і леташняй кампаніі ў парламент. Больш за тое, ініцыятыва запусціла пошукавік па базе звестак гэтых асобаў, дзе кожны можа спраўдзіць удзел сябра камісіі ў гэтых і папярэдніх электаральных кампаніях. Вероятнее всего, это уже те, кто мог неоднократно участвовать в этих, скажем так, фальсификациях и уже был вычислен, замечен людьми, потому что не только мы занимались этими расследованиями с 2020 года, множество телеграм-каналов, организаций, инициатив, просто инициативных людей сообщали о тех или иных фальсификатах. Адметнасць сёлетняй кампаніі ў непрыхаванай адсутнасці незалежных кандыдатаў у выбарчых спісах. Кандыдаты-спойлеры на выперадкі спаборнічаюць, каб дагадзіць Лукашэнку і ні ў якім разе не выказаць нейкіх прэтэнзіяў на перамогу ў выбарах. Все находящиеся в этой студии знают, что победит Александр Лукашенко. Главной же интригой является, кто придет вторым. От этого зависит будущее нашей страны. Але чаму Лукашенко ўвогуле праводзіць выбары пагатоў папярэднія сталіся надзвычайным стрэсам для ягонай палітычнай сістэмы? Ці не прасцей іх увогуле адмяніць? Лукашенко важно имитировать демократический уклад в стране. Согласно Конституции, в целом источник легитимности – это народ беларускі. Выбраць кандыдата, чыя палітычная праграма найбольш вам пасуе, прыйсці на выбарчы ўчастак і пакінуць голас за ўпадабанага кандыдата, дачакацца вынікаў галасавання. Гэтак выглядаюць выбарчыя працэдуры ў дэмакратычнай краіне. У Беларусі гэтак не выйдзе. Вашага кандыдата папросту не дапусцяць да выбарчага працэсу або кінуць у турму. Цэнтр выбаркам жа раз за разам фіксуе перамогу адной і той жа асобы, якой ягонае кіраўніцтва прысягнула на вернасць. Господарство нашей студии уже заявился наш коллега Олесь Залевский с апошнімі лічбамі з Цэнтральнай выбарчай камісіі. Олесь, калі ласка, табе слова. Ну, так, дзякуй, Віталій. З апошнімі лічбамі з ЦВК, відаць, трошечки, так, трэба пачакаць. Прынамсі, да другой ночы ЦВК абяцае больш-менш даць уже раскладку, хто, колькі канкрэтна з кандыдатаў атрымаў галасоў, а ўжо заўтра аб 11 гадзіне будзе прэсавая канферэнцыя, дзе будуць абвешчаныя афіцыйныя, так, вынікі гэтых выбараў. Ці адбыліся ў выніку сюрпрызы. Адзінае, што на якія лічбы мы цяпер можам спасылацца, гэта лічбы дзяржаўнага экзит-пола, так як ён дзяржаўны, а далёка не незалежны, так, то імаверна, хутчэй за ўсё, такія ж падобныя, плюс-мінус там 0,5 колькі процентаў лічбы мы пабачым і заўтра, так, які абвясціць ЦВК. І так, як і гучала ў нашым матэрыяле, што бадай, што адна з немногіх інтрыгаў, якая застаецца падчас гэтай выбарчай кампаніі, гэта хто прыйдзе другім, каму намалююць другое месца. Так, былі розныя варыянты, ці гэта будзе адзін з лідараў камуністаў, так, ці гэта будзе Ганна Канапацкая, которая представляла нібыта вот тую альтэрнатыву, так, ці той дубль 2 Ціхановская, так, каб трошки на себе вось гэты дэмакратычны электарат сабраць. Што мы бачым у выніку? У выніку
Ганна Канапаска атрымлівае столькі ж сама амаль, як і падчас папярэдняй выбарчай кампаніі ў 2020-м. Яна набрала 1,67, тут яны намалявалі 1,60, нават менш, страціла галасоў, так? Ну і у выніку другое месца у нас займае кандыдат супраць усіх. Гэта дзіўна, што тут падаецца лічба толькі 5,1, бо перад гэтым дзяржаўныя сацыолагі, так, которые таксама такім чынам фармавалі вось тую карціну, якую будуць прадаваць так, беларусам пра тое, што выбары прайшлі, столькі-то кожнага галасу. Так вось яны сцвярджалі, дзяржаўныя сацыолагі, што супраць усіх будзе галасаваць амаль 8%. Ну і падыходзім да нашага лідара, так, асноўнага гэта 87,6 лічаць стваральнікі, так, той, хто пісаў гэты тэкст Exit-пола, так, і цяпер падзяліўся з медыямі. Набярэ Александр Лукашенко, гэта больш на 7%, чым яму напісалі ў 2020 годзе. Тады толькі 80 з нечым процентаў ён афіцыйна атрымаў. Пра што гэта сведчыць? Ну, як мінімум пра тое, што Александр Лукашенко гэтым разам не захацеў, хацеў пераканаўча перамагчы, але не з вынікам 90+%. Магчыма, я дапускаю, гэта адбылося па той прычыне, што ягоны таварыш, так, даўні Башар Асад на папярэдніх выбарах набраў 95%. Чым скончылася гісторыя ў Сірыі, мы добра ведаем. Башар Асад жывы, але, так, як і многія цяпер беларусы, знаходзяцца не дома, дакладней у Маскве. Ну і Сергей Сыранкоў все-таки так, яго вельмі любіў паказваць як альтэрнатыву таксама ад Александра Лукашенка. Ён набраў найбольш з усіх кандыдатаў, 2,7%. Ці штосьці гэта значыць? Да нічога. Можа, апроч толькі таго, што фактычна, як і папярэднія спікеры казалі ў гэтай студыі, Александр Лукашенко проста, ці ягоная там адміністрацыя, скапіпасцілі так, вось этую раскладку, як праводзяць выбары са сваіх усходніх партнёраў, бо там у Крамлі, Расія таксама Пуцін перамагае, на другім месцы камуніст. Бадай што вот з такіх цікавостак і найважнейшага ўсё. А ці будуць яшчэ якія сюрпрызы, малаверагодна, што з гэтых кандыдатаў хтосьці будзе там, напрыклад, абвяргаць гэтыя вынікі ці яшчэ нейкія. Таму я думаю, сёння ўсё так паціху будзе завяршацца. Нам толькі застаецца займацца аналітыкай, бадай што ў дадзеным выпадку, і думаць, як жыць далей пры такім раскладзе. Дзякую, Алесю. Дарэчы, Олег Гайдукевіч ужо павіншаваў Лукашэнку з упэўненай перамогай, сказаў, што ён вельмі задаволены вынікамі выбараў. Так, і аказаўся самым першым. Болей таго, яшчэ перад так, афіцыйнымі вынікамі гэта зрабіў. Ну, спадара Олега мы ведаем, што ён любіць быць першым ва ўсім, але ў выніку ўсё роўна па нейкай прычыне недалюбліваюць яго ўлады і не хочуць пускаць вышэй. Ну, што, мы тады адпраўляемся далей, так, і потым па нашых матэрыялах, якія для гаспадарства падрыхтавалі. Тут я ўжо трошкі расказаў, чым кампанія выбарчая адрозніваецца, так, вот, па вынікам, прынамсі, ад папярэдніх 2020 года, але ёсць і іншыя адрозненні. Наш выбарчы кодекс з 2000 года рэдагавалі ўжо 7 разоў. Менавіта з апошнімі праўкамі ў 2023 з кодексу зніклі да таго прывідныя дэмакратычныя прыкметы. Вось асноўныя змены. Забароненыя фота і відэаздымання запоўненага бюлетэня, узмоцнены кантроль за датэрміновым галасаваннем. Склад ЦВК абіраецца на прапанову Лукашэнкі і выносіцца на абмеркаванне УНС. Скасоўваецца парог яўкі на выбарах дэпутатаў. Праблема беларускіх выбараў ці псеўдавыбараў у тым, што это не то, якія законы, то як гэтыя законы выконваюць ці не выконваюцца часцей. То бок нават па існуючым выбарчым кодексе больш-менш можна было правесці справядлівыя выбары. Задбалі і пра звужэнне кола імаверных кандыдатаў на прэзідэнцкую пасаду. У кандыдата не можа быць грамадзянства іншай краіны. У кандыдата не можа быць прававых і льготных дакументаў іншай дзяржавы, напрыклад, карты паляка. Кандыдат мусіць жыць на тэрыторыі Беларусі цягам 20 гадоў непасрэдна перад выбарамі. Кандыдат не можа быць маладзейшым за 40 гадоў. Назіральнікі павінны рэгістравацца не пазней, чым за адзін дзень да пачатку датэрміновага галасавання. Раней незалежныя назіральнікі маглі прыйсці на ўчастак і вось па гэтым заяўчым прынцыпе пачаць сваю дзейнасць, вось гэту грамадскага назірання у любы час з пачатку, з першага дня і там па апошні нават гадзіну галасавання ў дзень галасавання. Зараз гэтых людзей павінны акрэдытоўваць загадзя. Ну і тут зноў мы ведаем, што ні грамадзянскія арганізацыі, ні праваабарончыя арганізацыі не заклікаюць, нават
наадварот, заклікаюць не становіцца акрэдытаванымі незалежнымі назіральнікамі, бо гэта небяспечна. Рэжым і не хаваў, з чым звязаныя новаўвядзенні. Трыггерам паслужылі падзеі 2020 года, калі мы ўбачылі замах не толькі на электаральны суверэнітэт, але і на суверэнітэт нашай краіны ў цэлым. І для таго, каб выбудаваць надзейную сістэму супрацьстаяння такім пагрозам, былі ўнесеныя змены ў выбарчае заканадаўства. Прыйшоў канстытуцыйны рэферэндум у 2022 годзе, па выніках якога з'явіўся ВНС, усеагульны беларускі народны сход, які мае права прымаць рашэнне, ці былі выбары легітымнымі альбо не. То бок гэта зроблены яшчэ адзін якабы прадстаўнічы орган, які можа дадаткова падмацоўваць значэнне выбараў. У 2023 годзе ў выбарчы кодэкс былі ўнесеныя і тэхнічныя змены. Сярод іншага, кандыдатам дазволілі ствараць індывідуальныя фонды ды ладзіць дэбаты ў электронных СМІ. У выбарчых камісіях цяпер абавязкова мусіць прысутнічаць прадстаўнікі палітычных партыяў і грамадскіх аб'яднанняў. Зарэгістраваных у краіне незалежных палітычных партыяў і НДА таксама больш не існуе. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Беларусь не выбірае. Мы працягваем абмяркоўваць вынікі прэзідэнцкіх невыбараў, без выбараў, псеўдавыбараў, фарсу, як па-рознаму называюць гэты псеўдаэлектаральны працэс, які адбываецца сёння ў нашай краіне. І паводле апошніх вынікаў ЦВК яўка склала 87,5%. І апошнія лічбы, і не толькі мы абмяркуем з нашымі гасцямі, якія змяняюцца ў студыі, як у калегадаскопе. І ўжо зараз да нас завітала Вераніка Лапуцька, даследчыца, а таксама сузаснавальніца з цэнтра. Вітаем, Вераніка. Добрый вечер. А таксама паліталагіня Кацярына Шмаціна. Прывітанне, Кацярына. Вітаю. Ну што, як вам яўка, ці сапраўды, Вераніка, гэта яўка адлюстроўвае? Што яна адлюстроўвае, дарэчы? Яна адлюстроўвае, так як і афіцыйныя вынікі, колькі людзей прагаласавала за Лукашэнку, канешне ж, намаганне ўладаў паказаць, што тыя выбары былі важныя для насельніцтва, што нібы перагарнутая старонка 2020 года, ўсіх рэпрэсіяў, што людзі зноў захвоціліся, будуць прыходзіць і галасаваць на карысць Лукашэнкі. Кацярына, на ваш погляд, вось гэтыя лічбы, якія падаюць афіцыйныя экзіт-полы, яны як бы ўжо звыклыя для беларусаў, ці ўсё ж такі варта абурацца, што ў Лукашэнкі там ужо амаль 88%? Я думаю, што па тых лічбах, якія Лукашенко сам сабе прызначае ў кожную электаральную кампанію, можна вызначаць яго ступень упэўненасці ці неўпэўненасці ў сабе і ў тым, якую ён мае рэальную падтрымку ў беларускім грамадстве. Калі гэтыя лічбы бліжэй да 90%, гэта значыць, што яму трэба намаляваць, што яго падтрымлівае значная частка беларускага грамадства, што, канешне, не так. У часы, калі нармалізацыя адносінаў з захадам, або ў часы, калі ён адчуваў меншы ціск унутры краіны і недавер насельніцтва, ён дазваляў сабе прызначаць, даваць некаторыя адсоткі альтэрнатыўным кандыдатам. Вераніка, у тебя есть велізарны досвед назірання за выбарамі. Вось назіральнікі гэтую кампанію беларускую назвалі самай рэпрэсіўнай, якая была. Паводле твайго досведу, што можаш сказаць і таксама параўнаць з тымі краінамі, дзе ты таксама назірала, якія паралелі насоўваюцца? Па-першае, павінна сказаць адразу, што па метадалогіі назіральнікаў краіны не параўноўваюцца паміж сабой, але што заўсёды адбываецца, параўноўваецца сітуацыі выбары ў канкрэтнай краіне з папярэднімі і гэтак далей. Тут важна азначыць, што, канешне, напярэдадні ўсіх выбараў заўсёды аналізуюцца рэкамендацыі, якія былі дадзеныя назіральнікамі АБСЕ ў нашым выпадку, бо гэта асноўная арганізацыя міжнародная, якая прыязджае і у якой ёсць менавіта экспертыза, каб назіраць за выбарамі. Дык вось, гэтыя рэкамендацыі, канешне ж, не былі выкананыя, і па прычыне таго, што ні ў 2020 годзе, ні ў 2024, зараз не ў 2025 місія зноў не прыязджала, то бок мы не можам ацаніць прагрэс. Мы толькі можам ацаніць па пэўных крытэрыях, што мы бачым. І мы бачым, канешне, што крытэрыі, якія ў асноўным з'яўляюцца фундаментам для правядзення выбараў, гэта існаванне палітычных партыяў, свабода сходаў, свабода слова, вольныя медыя, магчымасць выказвацца і збірацца людзям
тады калі яны хочуць, з кім яны хочуць, гэтага няма ўжо на працягу некалькіх гадоў. І тут не трэба быць нават прафесійным назіральнікам, каб разумець, што, канешне, калі гэтых крытэрыяў яны калі не спаўняюцца, то выбары не можна назваць сапраўднымі выбарамі. Кацярына, ці можна вось па гэтым выбарам сапраўды адсачыць кансервацыю лукашэнкаўскай сістэмы? Бо шмат хто пасля выбараў 2020 года казаў пра культы асобы Александра Лукашэнкі, пра тое, што Беларусь паступова пераходзіць ад аўтарытарызму да тоталітарызму ў нейкім сэнсе, да неототалітарызму, як кажа Павел Усаў. Што б вы маглі сказаць? Ну, я думаю, што мы бачым такі культ асобы, які ўзмацняецца і ў Беларусі, і ў Расіі на фоне вайны і канфлікта ў рэгіёне. Бок гэта два нетоталітарных лідары, в прынцыпе, вучацца адзін у аднога. Я не бачыла нейкіх, ну, магчыма, ведаеце, як мы з вамі не жывем унутры краіны, можа гэта складаней назіраць звонку. Так, тому што звонку падаецца, што ціск захоўваецца на працягу 4 гадоў, рэпрэсіі паводле праваабарончых дакументацый, праваабарончых арганізацый узмацняецца накануне выбараў, то бок няма ніякіх прызнакаў лібералізацыі нейкай палёгкі для беларускага грамадства ўнутры краіны. І я думаю, што зараз просто рэжым захоўвае сябе даволі эфектыўна, манеўруючы, падтрымліваючы сітуацыю ўнутры краіны, спрабуючы таксама на міжнароднай арэне дачакацца там нейкага акна магчымасцей для, каб зноў-такі гандляваць палітзняволенымі, зноў-такі капіталізаваць на тым, што Захад стамляецца ад напружанасці ў нашым рэгіёне, ад вайны і шукае магчымасці для таго, каб зноў-такі прыйсці да нармалізацыі. Я вось хацела, Вероніка, запытаць цябе яшчэ трошачкі вярнуцца да таго, як былі зарганізаваны гэтыя выбары. Мы ўжо бачылі факты, фотафакты, што некаторыя асобы галасавалі па 2 разы. Вось у Лоеве адна жанчына так прыгожа сабе зрабіла ёй фотаздымкі ў адном выбарчым участке, потым у іншым, то бок нічога новага, гэта тыя каруселі. Мы таксама ведаем, што ЦВК зафіксавала спробы сфотаграфаваць бюлетэні. Вось штосьці новенькае было вось у гэтых спробах падцягнуць гэтыя лічбы да таго, як трэба, і сфальсіфікаваць выбары. Ці гэта ўсё та самая вельмі добра адкатаная старая сістэма, яшчэ якая за Ярмошыны працавала як такі рухавік? Я думаю, што новым з'яўляецца тое, што улады ў гэтым разам былі ў такім стрэсе наконт таго, як адбудуцца гэтыя выбары, што яны не публікавалі дадзеных пра членкаў сябараў выбарчай камісіі. Дзякуй, так. Але мы іх ведаем. Гэта так. Другі момант, што гэтым разам яны таксама забаранілі фатаграфаваць бюлетэні. Так, бо яны навучаны, як у 2020 годзе людзі фатаграфавалі бюлетэні і высылалі гэтыя фотаздымкі ў платформу «Голас», у платформу «Зубр» і так далей, то бок там, дзе можна было працоўваць і бачыць альтэрнатыўныя галасы, таму, канешне, яны вельмі гэтага баяліся. Па асноўных прыкладах, прыкметах я бачу, што, в прынцыпе, схема даволі старая. Раней былі, можна сказаць, цыклы такія, так, падчас выбараў, то бок 2015, напрыклад, выбары былі такія больш лагодныя. У 2020 таксама дапусцілі багата кандыдатаў. Зараз у нас такі цыкл зноў стаўся, я б параўнала, не ведаю, з 2006 годам, калі быў максімальна, альбо 2010 вельмі застрэсаваныя улады, і ўсё, што яны робяць, паказвае, што яны, канешне, робяць усё, каб дакласці так у Лукашэнку, што вось мы зрабілі ўсё, што маглі, выканалі самым найлепшым чынам нашы абавязкі. Кацярына, на ваш погляд, ці дэмакратычныя сілы таксама нейкім чынам маюць сваё бачанне, на ваш погляд, будучыні вырашэння вось гэтага асноўнага ўжо 7-га атрымоўваецца тэрміна Александра Лукашэнкі, бо сёння паралельна вось з гэтым галасаваннем лукашэнкаўскім у Варшаве быў форум, і няма нейкіх такіх уцямных, ясных пазіцый, плана дэмакратычных сілаў на будучыню. Я з вами пагаджуся і сапраўды базуючыся на тых размовах, якія я маю з беларускімі
дэмакратычнымі сіламі і дыяспарамі ёсць пэўная разгубленасць, што рабіць далей, таму што 4 гады прайшло і зразумела, што мы знаходзімся ў такой складанай сітуацыі. Я б сказала так, што праблема не столькі і не толькі ў Лукашэнку, колькі ў відавочным фактары ўплыву Масквы на сітуацыю ў Беларусі. І ў гэтых умовах знаходзячы для беларускай апазіцыі знаходзіцца за мяжой у выгнанні і спрабаваць рабіць нейкія маневры, гэта складаная амаль немагчымая задача, таго, каб прыйсці да привести Беларусь до демократичных зменаў у хуткім часе. Я б сказала так, што адна з галоўных задачаў, якія не маем, магчыма, простых рашэнняў, гэта заставацца актуальнымі для беларускага грамадства унутры краіны. І гэта значыць, што беларускія дэмсілы мусяць тэставаць метадамі спробаў і памылак, глядзець, што рэзануе з вялікай часткай беларускага грамадства. Я б параіла паглядзець на досвед і не вельмі ўдалы досвед з выбарамі ў Каардынацыйную раду, на якую мы бачылі, што не вельмі быў вялікі інтарэс грамадства па колькасці праглядаў і, напрыклад, дэбатаў або галасоў. І таксама, напрыклад, звярнула ўвагу на тое, што, на жаль, не маюць і дэмсілы нейкіх практычных адказаў або рэкамендацый на запады беларускага грамадства. Зноў-такі, калі паглядзім, якія пытанні задавалі, напрыклад, беларусы у кандыдатам на дэбатах у КС, былі вельмі практычныя пытанні, што, напрыклад, я знаходжуся ў Беларусі, што мне рабіць, калі майго сына прымусяць ісці ў армію, я не хочу, каб ён пайшоў ваяваць. І зразумела, што няма нейкага простага алгарытму дзеяння, нечага простага, але я разумею, што нам, знаходзячыся ў выгнанні, мы фармулюем часта вельмі абстрактныя фармулёўкі, і такім чынам губляем аўдыторыю ўнутры Беларусі. Таму трэба працаваць над гэтым. Вероніка, яшчэ пытанне наконт назіральнікаў. Лукашенко сёння казаў пра тое, што яму начхаць на запад. Яму фіялетава прызнаюць гэтыя выбары ці не, бо ён жа праводзіць гэтыя выбары для сябе, для Беларусі. Рэзкі адказ МЗС Беларусі, дарэчы, Радославу Сікорскаму быў у хамскім такім выглядзе. І адначасова з тым запрашаюць прапуцінскіх рознага кшталту персанажай назіральнікаў з Еўропы, з Польшы, з Нямеччыны, з Іспаніі, якія нахвалююць, што ўсё крыштальна, то начхаць на запад. Ці ўсё ж такі важна, каб гэтыя назіральнікі там былі? Я думаю, не начхаць на тое, каб карміць сваё асабістае эго. Так, і гэтым займаецца Лукашенко. І таму ёсць назіральнікі, ён ведае, што будуць хваліць і працэдуру, і галасаванне, і то, які ён прэзідэнт. Я магу сказаць, што сёння я таксама глядзела на проставы эфір з журналістамі. Лукашенко адказваў на пытанне, і калі ён пачуў пытанне ад журналіста Associated Press, ён пачаў аж падскокваць на крэсле, настолькі ён уже адвык ад такіх правакатыўных пытанняў. Так, таму я думаю, што, конечно, тут ён стараецца з аднаго боку залагодзіць сваё эго, а то, што ён кажа, што мы начхаць на захад, ён вельмі багата каментаваў пытанне пра захад і узгадваў Францыю, ЗША і Трампа, вось калі былі гэтыя пытанні ад заходніх журналістаў. Таму я думаю, што начхаць, але не начхаць, насамрэч. Дзякуй вялікі за размову. Кацярына Шмаціна, паліталагіня, і Вероніка Лапуцька, даследчыца і шматгадовая назіральніца на розных выбарах. Мы абмяркоўваем то, што адбываецца ў Беларусі, электаральны працэс. Вось, дарэчы, у каментарах нашы гледачы пішуць, што менавіта такія эфіры прыцягваюць увагу да падзей, якая не мае вялікага значэння, але не абмяркоўваць гэта мы не можам. Праўда, Віталь? Абсалютна, бо ўсё ж такі тое, што паказвае дзяржаўнае тэлебачанне, цалкам разыходзіцца з рэальнасцю, і тая рэальнасць, якую прапануе сам Александр Лукашенко, перагарнуць старонку. Гэта азначае забыць пасля тысячаў катаванняў, рэпрэсій, смерці, ў рэжым чарговы раз прапануе ісці далей, але ці магчыма прымірэнне без справядлівасці, ці гэта проста новая спроба захаваць уладу? Дэмакратычныя сілы, Крэмль і сам Лукашенко, у каго на самой справе ключ да будучыні Беларусі, разбіраўся Руслан Ігнатовіч. Гляньте, что творится, ну! 41-й год! Толькі за першыя 5 дзён пратэстаў 2020 года ў Беларусі былі арыштаваныя каля 13,5 тысяч чалавек.
у тым ліку 700 дзяцей. Для Александра Тарайкоўскага, Александра Віхора, Геннадзя Шутава, Дзяніса Кузняцова і Рамана Бандарэнкі 20-й стаў апошнім у іхным жыцці. Паводле рэзалюцыі Еўрапарламенту за іхныя смерці нясуць адказнасць сілавыя структуры Александра Лукашэнкі. Яшчэ некалькі чалавек былі знойдзеныя мёртвымі. Мікіта Крыўцоў, Канстантин Шымакоў, Александр Будніцкі. Афіцыйны Менск сцвярджае, што гэта былі самагубствы або смерці ад хваробаў. Паводле звестак ААН яшчэ 6 асобаў лічацца зніклымі без вестак. Арганізацыя зафіксавала і паведамленне пра катаванні жанчын ды дзяцей. У тым ліку пра сексуальны гвалт і згвалтаванні гумовымі дубінкамі. Голову вниз, бегом туда! Бегом! Бегом! Голову вниз! Вниз! Были сбиты до полусмерти в этом Окрестино. Я сидел там в РОВД, побач была лужа на крови, куда кидали людей, и я просто потом сажали их побач со мной, мы сидели, мы лежали в Окрестино у позе эмбриона, это значит на коленях стоишь, головой вниз, задницей кверху. Это вельмі небяспечная поза, каб атрымаць там літаральны інфаркт. Роўна праз месяц пасля скрадзеных выбараў 20-га Лукашенко агучыць сваю праграмную прапанову перагарнуць старонку ў адказ на пытанне расійскай прапагандысткі Маргарыты Сіманьян пра катаванні ейных калегаў з Russia Today. Канец года прапанова замацоўваецца. Нам всем, кто видит мир по-разному, следует осознать, что у нас единая ценность – клочок земли в центре Европы. Другого не дано. И во имя сохранения его для детей давайте перевернем страницу пройденного и будем вместе писать новую главу независимой Беларуси. Аднак словы разышліся з рэчаіснасцю. Замест замірэння рэжым учыніў новую хвалю рэпрэсіяў і трапіў у міжнародны скандал. 23 траўня 2021 года при дапамозе вайсковай авіяцыі ў Менску пасадзілі самалёт авіакампаніі Ryanair рэйсу Афіны-Вільня з Раманам Пратасевічам на борце. Тады візаві польскай палітыкі Матэўш Маравецкі і Дональд Туск ва ўнісон абвінавацілі Лукашэнку ў акце дзяржаўнага тэрарызму. А пэўныя адмыслоўцы казалі, што гэтая спецаперацыя не магла адбыцца без удзелу расійскай ФСБ. Ситуацию довелось комментовать Владимиру Путину. Я видел там заявление руководства НАТО по поводу того, что, наверное, Россия принимала участие. Но это просто, знаете, могу вам сказать, НАТО в опасности, если руководство НАТО делает такие заявления. Потому что это значит, что люди... Это значит, что люди просто не понимают, как такие процессы могут происходить. Дагэтуль застаецца невядомым, чые спецслужбы призямлілі борт Ryanairу, але відавочна, што Масква свой профіт ад інцыдэнту атрымала. І паводле палітолага Дмітрыя Балкунца, менавіта Крэмль ёсць тым звяном, што стрымлівае Лукашэнку ад перагортвання старонкі ў дачыненні сваіх апанентаў. Если Лукашенко перевернет страницу, то это откроет ему маленькую такую дырочку, щелочку для того, чтобы в Европу залезть. А Кремль никогда на это не пойдет. Кремль всегда будет стремиться, чтобы Беларусь находилась в полной изоляции и под контролем Кремля. Сярод дэмакратычных сілаў адсутнічае кансэнсус наконт неабходнасці перагортвання старонкі. Напрыклад, былая прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльнай палітыцы Вольга Гарбунова ў інтэрв'ю для Радыё Свабода адзначала, што афіцыйны Менск праз прапагандысцкія медыа перадаваў сігналы пра тое, што не пачуў нават слова «дзякуй» за вызваленне палітвязняў, якое адбывалася ў 2024 годзе. Режим давно говорит о том, что хочет перевернуть страницу, и в этом вообще ни разу не лицемерит. Поэтому сложно говорить про недоговороспособность, когда хотя бы у одной стороны есть четкое понимание этого процесса. Іншымі словамі, паводле Гарбуновай, сам факт наяўнасці жадання рэжыму рухацца наперад можа разглядацца як умова для патэнцыйных дамоўленасцяў. Аднак такую пазіцыю падзяляюць не ўсе. Он, Лукашенко, должен ответить за все ужасы, которые совершил против мирных белорусов. Стоит ли забывать те пытки, ужасы,
смерть? Стоит ли переворачивать страницу, вычеркнуть это из истории белорусского народа? Стоит не дразнить деда? Попробуйте ответить сами. Перевернуть страницу, когда вас унижали, когда вас вышвыривали из страны, когда вас оскорбляли, когда издевались над вашей семьей, когда там волосы отрезали в тюрьмах, когда избивали, носы ломали, ноги, убивали людей. Как можно страницу перевернуть? А это что получается? Другая сторона получает, что она говорит, мы вот просто поприкалывались. Ну нет, так не работает. Это преступление, и они должны быть расследованы. Аднак ёсць і іншы падыход. Андрэй Кушняроў, вайсковец батальёну «Ваўкі да Вінчы» і беларускі палітык, падкрэслівае, што нават пры змяненні палітычнага кантэксту ў Беларусі праблемы не знікнуць. Даже если сейчас вот с меня снимут все там 9 криминальных статей, которые мне приписывают, и я прямо сейчас вот вернусь в Беларусь, мне все равно дадут новые статьи, потому что я не смогу не делать то, что я делаю. Гражданин определяет участие. То есть я не смогу молчать, я не смогу нормально смотреть на процесс дальнейшей там интеграции с Российской Федерацией. Выглядае, што гэтая тэма будзе актуальна і наступную пяцігодку. Прынамсі, пра гэта гаворыцца ў перадвыбарчай праграме Александра Лукашэнкі, апублікаванай 14 студзеня ў дзяржаўным друку. Там, сярод іншага, ён ізноў абяцае перагарнуць старонку рознагалоссяў з тымі, з кім не атрымліваецца гаварыць на адной мове. Такі вось агульнабеларускі цугцванг. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Дзякуй за ваши рэакцыі, нашы шаноўныя гледачы ў каментарах, за тое, што вы пішаце ніколі ізноў сапраўды важна не забываць, што перажылі беларусы пасля 2020 года. Беларусы памятаюць і сёння пратэставалі супраць лукашэнкаўскіх без выбараў, таксама і ў Вільні на месцы працавалі нашыя калегі. Меркаванне нашых суайчыннікаў з літоўскай сталіцы у вашай увазе. Не на выборы трэба хадзіць, а выбіраць. Адчуваеш розніцу? Выбирать трэба кожны дзень, змагацца з дзяржавай, з яе органамі дзяржаўнымі. Пастаянна калупаць трэба гэтую сістэму. А выборы робяць для дурняў, якім лень гэта кожны дзень рабіць. Таму прыйдзі, пастаў крэсці, галочку и забудься. У нас в Беларуси сейчас нет выбора. Нас его лишили и лишили уже достаточно давно. Был мощный всплеск в 2010 году, когда наметилась некая альтернатива. Мощный всплеск в 2020 году. Между ними так называемая оттепель 2015 год, где особых протестов не было. И вот сейчас то, что происходит в Беларуси, это абсолютно антивыборы, безальтернативные. Выборами я бы, конечно, не назвал. Это скорее очередная игра кукол и игра одного человека в свои же самые ворота. Что мы думаем про выборы? Да ничего, лишь бы быстрее этот день прошел. И белорусы поняли, что они, в общем-то, прожили этот день. И дальше у них есть только выбор все равно идти к тому, что вот не бояться. Других вариантов нету. Я считаю, что то, что сейчас происходит в Беларуси, это преступление, которое организовано Лукашенкой. Это, скажем так, захват власти. Выборы, ну, для меня это такой театр одного больного актера. Это, скажем, запугивание людей. Расчистили, кого можно посадили, кого можно выгнали. Подготовили поле для того, чтобы провести вот этот вот цирк. Вымушаны под гэтым сцягам ратавацца ў суседніх краінах, соседнім краінам, якія дазволілі беларусам ратаваць сваё жыццё, ім вялікі дзякуй. А лукашызму з Беларусі пора знікнуць. Жыве Беларусь! А выбораў няма, гэта чарговы фарс пад пагрозаю катаванняў, затрыманняў беларусаў, таму гэта перавыбранне гэтага дыктатарскага рэжыму самастойна. Ну і застаемся у Вільні. Томас Тамілінас, дэпутат літоўскага сейму, з намі на сувязі. Спадар Томас, вітаю вас. Добрый вечер.
Добрый вечер. Ёсць ужо афіцыйная рэакцыя з Вільні. Александр Лукашенко ў чарговы раз выкарыстоўвае атрыбуты дэмакратыі, каб застацца ва ўладзе, але ён не з'яўляецца і пасля сённяшніх падзей не будзе легітымным прэзідэнтам Беларусі, заявіў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа. Але я б хацеў, спадар Томас, яшчэ зацытаваць былога міністра замежных справаў Габрыэлюса Ландсбергіса, які заявіў, што апошні фальшывы, сфальсіфікаваны, карумпаваны, абсурдны, фарсавы, падманлівы, злачынны, жудасны, агідны і крымінальны спектакль Лукашэнкі нельга назваць выбарамі. Ці вы пагадзіліся з такім азначэннем? Ну, відавочна, я пагаджаюся, толькі мы можам сказаць яшчэ больш слоў і такіх моцных слоў, але галоўнае, што на працягу уже 3-го дзесятка гадоў мы не здолалі гэты рэжым преодолець. Вось гэта пытанне галоўнае. А то, што сказаць можна шмат эпітэтаў, это так, але гэта уже такая асаблівая рыса нашага былога міністра. Важно, што мы зрабілі не так, што яшчэ рэжым там, і он яшчэ праводзіць гэтыя недавыбары, а мы ўсё чакаем, калі ён зменіцца. Вось гэта галоўнае пытанне. Ну, самім чаканнем нічога не зменіш, трэба штосьці рабіць, і тут вельмі важная роля Літвы, якая прыняла да сябе шмат беларускіх уцекачоў. У Літве перабывае таксама і Святлана Ціхановская. Ці Літва будзе працягваць падтрымку беларускіх палітычных уцекачоў, ці, быць можа, можна разлічваць на тое, што таксама будуць паслабленні, і беларусам будзе прасцей атрымліваць від на жыхарства, ці ўсцяж беларусы будуць вымушаныя выязджаць таксама з Літвы, шукаючы магчымасці легалізацыі, ну, напрыклад, у Польшчы? Ну, я б вельмі хацеў, чтобы нічога не змянялось, хаця б мы пакінулі, засталіся бы на гэтым узроўні, які зараз ёсць даволі сур'ёзна і добрая такая сістэма, калі мы дапамагаем людзям, якія змагаюцца, якія прыязджаюць сюды, каб шукаць бяспекі, але, ведаеце, у палітыцы ўсё змяняецца, і мне страшна глядзець на тое, што адбываецца зараз у Польшчы, менавіта, якія там дыскусіі ідуць наконт, напрыклад, украінцаў, якія уже там амаль што, сколько там, больше мільёна украінцаў, так, і гэта вызывае вельмі вялікія споры ў польскай палітыкі. У Літве таксама паявляюцца такія розныя гарачыя головы, якія пачынаюць вось гэтыя пытання бежанцаў выкарыстоўваць у палітычнай барацьбе, і я маю вялікую надзею, што мы будзем падтрымліваць, будзем разумець друг друга лепш. Святлана Ціхановская пачне размаўляць па-літоўску і будзе больш прывабная нашаму грамадству. Гэта таксама важна, тому што грамадства, яно не жыве ў вашай павестцы, яно не разумее. Можа, я разумею, але простой чалавек, он не вельмі разумее, што адбываецца ў Беларусі, акрамя таго, што яму кожны дзень кажуць нейкія эпітэты пра Лукашенка, больш он асабліва нічога не ведае. І гэта наша праблема. Мы павінны эту праблему вырашаць і больш падрабязна расказваць нашаму грамадству, што там адбываецца, хто ёсць хто і так далей. Разам з тым, літоўцы бачаць іншы адваротны бок. Гэта могуць быць таксама правакацыі з боку рэжыму Лукашэнкі. Усё часцей у Літве з'яўляюцца нібыта ад імя беларусаў на сценах розныя графіці, тыпу «Вільня наша» і гэтак далей. Лукашенка не так даўно, не сёння, але некалькі дзён да гэтак званых выбараў казаў пра тое, а вось бачыце, там падымаюць галаву, і хутка іх усіх, тыпу беларусаў, папруць з гэтай Вільні назад у Беларусь. Спадар Томас, ці не лічыце вы, што гэтыя правакацыі таксама чыняць акурат людзі, якія датычныя да рэжыму Лукашэнкі? Каб пасварыць беларусаў і літоўцаў? Так, і верагодна, это могуць быць таксама некія агенты, некія лукашэнскія кремлёўскія наратывы і правакацыі праводзяць. Это можа быць некія проста актывісты, якія інакш глядзяць. То, што мы бачым у свеце, все вельмі шмат змяняецца рыторыкі ў палітыцы, асабліва пасля выбараў у Штатах. І мы маем вельмі такую сітуацыю не вельмі простую, шчыра кажучы. Вельмі шмат палітыкаў, нават без удзелу нейкіх там правакатараў з Менску ці з Масквы, пачынаюць выкарыстоўваць тэму дапамогі
мігрантам. Білоруси так само мігранти, як і всі інші люди. Іх вельмі шмат, і я вельмі баюся, каб гэтая тэма не стала амаль што галоўнай такой правакацыйнай тэмай палітыкі. І тут толькі на Кремль і на Менск, і на спецслужбы не зможеш уже спасылацца. Это можа быць большай праблемай, чым проста вось давайте знойдзем усіх правакатараў. Спадар Тамас, а што з пашпартам новай Беларусі? Рэакцыя на яго была досыць нервовай у літоўскіх палітыкаў. З яго знялася пытанне літвінізма. Маўляў, беларусы выкарысталі пагоню, яны забіраюць нашу гісторыю. Ну, колькі можам дзеліць гісторыю, якая насамрэч з'яўляецца нашай супольнай, вось гэтай стагоддзі супольнай краіны гістарычнай, мы не зможам, і, думаю, не варта дзеліць. Навошта гэта зараз выкарыстоўваць у палітыцы? Ну, я только что про гэта размаўляў. Это не толькі і тэма міграцыі выкарыстоўваецца спакойна ў палітыцы, і там палітыку уже асабліва по баку, якого там нацыянальнасць расказаць. Это украінец, это іранец, турак ці беларус. Калі палітык выкарыстоўвае іміграцыю як вепенізіруе, як кажуць, эту тэму, то ён будзе яе выкарыстоўваць з дачынення да ўсіх. А калі палітык выкарыстоўвае гісторыю і хоча больш такіх правакацыйныя тэмы падняць, то таксама магчыма. Таму это вялікая праца з грамадствам, вялікая, шчырая, спакойная размова пра гісторыю. Гэта вельмі... Гісторыя заўсёды выклікае шмат дыскусій. І, ведаеце, палітыка ад гісторыі амаль што неаддзяліма, і палітыка — гэта сімвалы, і гісторыя — гэта сімвалы. І таму... Ну, тут это сапраўды непросто. Літоўскае грамадства вельмі так, трохі спалахнулася, яна прачытала некалькі гэтых навін. Добра, што я ведаю там шмат рознага кантэкста гістарычнага і разумею, што гэты пашпарт это патрэбны для людзей, якія ўжо не маюць сувязі з сваёй краінай, яны не маюць свайго пашпарта, яны хочуць нейкі сімвалізм мець у кішэні, у той самай нейкія практычныя пытанні рашаць. Это все ясно, все зразумела. Але на ўзроўні грамадства это трэба расказваць і людзям аб'ясняць. І гэта добра, што наш прэзідэнт гэтым заняўся адразу, амаль што праз колькі дзён. І такіх асаблівай напружанасці не адбылося. Хаця, я думаю, што і будуць працягваць некаторыя палітыкі эту напружанасць падтрымліваць. Я буду старацца, каб гэтага не было. Буду аб'ясняць людзям, навошта патрэбны. Пакуль што гэты пашпарт практычнага прымянення не будзе мець у Літве, я так разумею. Але я думаю, што гэта магчыма, і ў будучыні гэта трэба будзе вырашаць больш пазітыўна. Зараз это пакуль што нейкая сімвалічная акцыя, якая, я думаю, вельмі якасная, правільная, і ее трэба рабіць. Спадар Тамас, сёння сказаў Лукашенко, што няма Літвы, яны яе проста знішчылі. Ці будзе адказ літоўскіх уладаў на гэтыя закіды Лукашэнкі? Падчас прэсавай канферэнцыі. Я не зведаю, што я не зразумеў, хто ён сказаў, што няма Літвы, яны яе знішчылі. Сёння сказаў Лукашенко падчас прэсавай канферэнцыі. Думаеце, будзе адказ ад міністэрства замежных справаў альбо вашага прэзідэнта? Я магу яму адказаць наконт знішчылі. Няхай ён адчыніць афіцыйную статыстыку БВП на душу насялення. У Літве 53 тысячы ў 25 годзе долараў, ці евра, зараз могу мыліцца. У Беларусі 32. Мы амаль што ў 2 разы багатшыя за беларусаў. Таму што аб чым мы размаўляем? Дзякуй вялікі. Спадар Тамас Тамелінас з Вільні быў з намі на сувязі, дэпутат Сейму і партыя «У імя Літвы». Дзякуй вам вялікі за беларускую мову. Гэта заўсёды цудоўна, калі людзі размаўляюць на беларускую мову, нават якія не жывуць у нашай краіне. Рэжым б'е рэкорды. Упершыню вынікі прэзідэнцкіх выбараў прызнаны неправадзейнымі яшчэ да іх афіцыйнага абвяшчэння. Фікцыяй прэзідэнцкія выбары ў Беларусі прэзідэнт Еўрапейскага парламенту назвала Роберта Мецоля. Маё пасланне народу Беларусі: трымайцеся, мы вас падтрымліваем, час дыктатуры скончыцца, дэмакратыя пераможа, напісала яна на сваёй старонцы ў сацыяльнай сетцы X. Лукашенко кажа, што прызнанне выбараў – гэта справа густу, а яму фіялетава. Рэакцыя заходніх краінаў сабрала Кацярына Гардзеева.
Теперь проведем голосованием про заходы у сувязі з рэпрэсіямі і фальшывымі выбарамі ў Беларусі. Супольная прапанова рэзалюцыі, унесеная 5 палітычнымі групамі. Папраўка першая. Хто за? Цэлы шэраг заходніх краінаў і арганізацыяў нават не чакаў, пакуль лукашэнкаўскі цэнтр выбаркам абвесціць свае вынікі выбараў. Гэтак еўрапейскі парламент ухваліў рэзалюцыю, што заклікае ігнараваць магчымую перамогу Лукашэнкі. Айчынная дыпламатыя рэагуе. Для суверенной Беларуси это неприемлемо. Любые подобные попытки получат соответствующий ответ. Назвали выборы ў Беларусі фікцыяй і ў парламенцкай ассамблеі Рады Еўропы. Генеральны спавяшчальнік Рышар Петру падкрэсліў: Мы солидарныя з народам Беларусі і гатовыя падтрымаць беларускія дэмакратычныя сілы на чале са Святланай Ціханаўскай у іх імкненні да дэмакратычнай будучыні ў незалежнай, суверэннай, мірнай і росквітнай Беларусі. Асаблівасці волевыяўлення ў сённяшняй Беларусі, падобна, не ўражваюць кіраўнікоў Угоршчыны Віктара Орбана і Славаччыны Петра Пелегрыні. Палітыкі не спяшаюцца падпісваць агульны зварот краінаў сябраў еўразвязу, што мае выйсці пасля абвяшчэння афіцыйных вынікаў галасавання. Паводле інфармацыі Радыё Свабода, Орбан і Пелегрыні незадаволены фармулёўкамі дакументу, згодна з якімі рэпрэсіі ў Беларусі, цытата, пазбавілі выбарчы працэс якой-ковельк легітымнасці. А што наконт краінаў паасобку? Новы тэрмін Лукашэнкі не збіраюцца прызнаваць у Літве. Нам больш не трэба чакаць, пакуль адбудзецца гэты фарс, каб прымаць нейкія палітычныя пастановы. Мы можам проста загадзя выказаць здагадку, што гэта не мае ніякага дачынення да выбараў. Відавочна, сітуацыя такая, што Лукашенко пастанавіў легітымізаваць сябе на гэтай пасадзе яшчэ на 5 гадоў. З падобнай заявай выступіў і парламент Латвіі. Дэпутаты гэтай балтыйскай краіны заўважылі, галасаванне ў Беларусі не мае нічога агульнага са свабодным і сумленным выбарчым працэсам. Спробуе легітымізаваць дыктатуру назваў электаральную кампанію ў Беларусі Сенат Польшы. Палітыкі адзначылі гэта ў адмысловай рэзалюцыі. Камітэт замежных справаў Эстоніі заклікаў міжнародную супольнасць узмацніць ціск на рэжым з мэтай спынення рэпрэсіяў. Магчымасць Лукашэнкі застацца на 7-й прэзідэнцкі тэрмін выклікае незадавольнасць і па-за межам еўразвязу. Дзяржсекретар ЗША Энтоні Блінкен заявіў: Сістэматычнае намаганне рэжыму Лукашэнкі ў задушэнні любога іншадумства вызначылі вынікі выбараў задоўга да таго, як былі пададзены якія-небудзь бюлетэні. Гэта пазбаўляе беларускі народ магчымасці самастойна выбіраць сваіх лідараў і вызначаць сваю будучыню. Увогуле не ставяць пытанне пра прызнанне легітымнасці Лукашэнкі ва ўкраіне. Пра гэта паведамілі ў МЗС краіны. Мы солидарныя з пазіцыяй дзяржаваў сябраў еўрапейскага звязу, ЗША, Канады, Вялікай Брытаніі ды іншых дэмакратычных краінаў. Наконт адсутнасці на гэты момант у Беларусі базавых умоваў для правядзення справядлівых і празрыстых выбараў у адпаведнасці са стандартамі АБСЕ. Прадстаўнікі лукашэнкаўскага рэжыму з крытыкай не пагаджаюцца і сцвярджаюць: электаральная кампанія праходзіць у адпаведнасці з заканадаўствам краіны. Кацярына Гардзеева, Белсат. Як адрэагуе Крэмль на перайбранне, перапрызначэнне Александра Лукашэнкі, абмяркуем з нашым наступным госцем Іванам Преабражэнскім, расійскім палітолагам. Спадар Іван, вітаем вас. Дзякуй, што далучаецеся да нашага эфіру. Добрый вечер. Добрый вечер. Так што Крэмль, наколькі ён будзе здзіўлены, наколькі ён падтрымлівае тое, што адбываецца зараз у Беларусі, і чаго чакаць у бліжэйшыя часы ад дачыненняў паміж Менском и Москвою? Ну, Кремль, очевидно, принял решение еще в 2020 году, и, к сожалению, с тех пор свое решение не менял и менять не собирается. Владимир Путин сделал личную ставку на Александра Лукашенко. Больше Россия не собирается пытаться как-то вмешиваться в ситуацию в Беларуси. Если до этого ходили разнообразные слухи, что она готова поддержать кого-то из кандидатов, в том числе тех, которые в итоге оказались в тюрьме, по итогам тех псевдовыборов, которые Александр Лукашенко просто украл, то теперь Россия просто делает ставку на узурпатора до самого конца, и никаких других идей в Кремле не приветствуется, не рассматривается, и администрация президента не готовит никаких альтернативных планов, как это было до этого регулярно. То бок, на ваш погляд, калі у Лукашэнкі не з'явіцца нейкая кандыдатура на сваё месца, то у Крамля на тым больш не з'явіцца. Мало того, даже если у Лукашенко появится кандидатура на свое место, не факт, что Кремль разрешит ему уйти.
В данном случае Лукашенко оказывается в ловушке в зависимости от Кремля, и по, например, российским политическим партиям мы видим, насколько Владимир Путин не любит менять привычные лица. Владимир Жириновский, лидер партии ЛДПР, умер, что называется, на боевом посту, лидером своей партии, так и не сумев уйти. Лидер Коммунистической партии Российской Федерации Геннадий Зюганов в той же самой ситуации. Похоже, что он умрет на своем посту. Путин боится заменять людей на кого-то нового, тем более он будет бояться это делать в Беларуси, потому что любой человек — это обязательно перемены, а любые перемены, они в данной ситуации скорее не в пользу Кремля и не в пользу России, потому что всем очевидно, что с точки зрения стратегического, так сказать, интереса Беларуси, развития страны, надо стараться дистанцироваться от России. Спадар Іван, на ваш погляд, у яких випадках Олександр Лукашенко може стратить підтримання з боку Кремля? Я думаю, единственный вариант, когда Александр Лукашенко заиграется и попытается всерьез восстанавливать отношения с Западом, и у Кремля появится опасение, что Александр Лукашенко может вступить с подачи Запада, при поддержке Запада в союз с Украиной. Я думаю, что это единственный повод, который мог бы привести к тому, что Кремль попытается снести Лукашенко, либо поддержать тех, кто внутри будет готов на организацию государственного переворота. Собственно, Кремль, насколько понятно из того, что сам Лукашенко в прошлом делом и говорил, уже пытался организовывать что-то подобное. Вряд ли это в реальности была подготовка к государственному перевороту. Нет, скорее усиление неких пророссийских людей и их поддержка в Минске. Но даже это у Александра Лукашенко, в свою очередь, вызывало, мягко говоря, неудовольствие. Он то жаловался в Китае, добивался отзыва российского посла, то задерживали людей и обвиняли их в непонятных подрывных действиях, в том числе бывших белорусских силовиков. Соответственно, тут получается замкнутый круг. Для того, чтобы какие-то изменения такого рода пошли, их должен поддержать либо Кремль, либо Лукашенко, но и тот, и другой, и Путин, и Лукашенко боятся любых минимальных изменений и понимают, что, скажем так, один сдерживает другого. Цэнтральнай падзеяй палітычнай гэтага года відавочна не будуць гэтай псевдовыбары Лукашэнкі, але верагодна будуць мірныя перамовы па пытаннях Украіны. Якое месца для Беларусі вы бачыце ў гэтым працэсе? І ці не будзе так, што, так як неаднаразова казала, напрыклад, Светлана Ціханаўская, што Беларусь могуць прапаноўваць як такі прыз суцяшальны для Пуціна, калі ён не будзе задаволены вынікамі магчымымі гэтых перамоваў? Я, честно говоря, думаю, что если бы Владимир Путин считал, что ему по каким-то причинам необходимо именно аннексировать Беларусь, то в 2022 году, когда она де-факто была оккупирована российской армией полноценно, он вполне мог это сделать. Нет, поэтому я не думаю, что ему нужна в этом контексте Беларусь. Он всегда может ввести туда войска, нет, и так или иначе добиться присоединения Беларуси к России, тем более, что существует формат так называемого союзного государства России и Беларуси, который согласован, подписан, нет, и таким образом получается, что де-факто они и так являются единым государством, даже де-юре, если признавать юридическую полноценность подписываемых в прошлом Лукашенко документов. Соответственно, нет, я не думаю, что Лукашенко, скажем так, в такую игру может оказаться вынужден играть. Я не думаю, что Путина это предложение заинтересует. Он уверен, что Беларусь сейчас, по крайней мере, и так находится у него в кармане. Ему нет никакой необходимости присоединять ее полностью де-юре, потому что гораздо удобнее иметь якобы некого союзника независимого, страну, через которую хотя бы чуть-чуть можно нарушать санкции, потому что санкции против Беларуси менее серьезные, чем санкции против России сегодня. Так что в этом смысле я не думаю, что Беларуси что-то угрожает. Единственное, что ей может угрожать, что она каким-то образом будет принуждена Путиным участвовать во всех этих переговорах и консультациях,
примерно так же, как она оказалась де-факто соагрессором, с ее территории наносились удары по Украине российскими войсками. И вот это вот главный риск для Беларуси — сохранить этот статус страны, которая помогает агрессору. Менавіта таму, напэўна, калі кажам пра гэтак званую саюзную дзяржаву, Лукашенко сёння казаў, што яму не мае розніцы, дзе будзе размешчаны арэшнік, ці то пад Оршай, ці то пад Смаленскам, і што гэта можа быць з дня на дзень ужо завезуць гэтую зброю. Спадар Іван, ці ўсё ж такі дамовіўся з Пуціным так хутка завесці гэты арэшнік? Блефуе, як з гэтай ядравай зброі? І каго ён збіраецца пужаць? Американцев? Я думаю, что в данном случае он пугает все-таки соседние государства. Александр Лукашенко сам часто верит, насколько я понимаю, в те страшилки, которые он рассказывает, откуда на Беларусь готовилось нападение. Нет, как любой диктатор, у него, очевидно, есть мания преследования. Он опасается, что Литва, Польша могут в какой-то момент попытаться его власть демонтировать. Он понимает, насколько он непопулярен в реальности среди населения, особенно после 2020 года, когда он всерьез обманулся, думая, что легко все прокрутит. Соответственно, я предполагаю, что не о каком серьезном действительно контроле со стороны Беларуси над размещаемым на ее территории российским вооружением речь не идет. И Лукашенко с этой точки зрения действительно все равно, где будет расположен орешник. Нет, под Оршей или под Смоленском, потому что контролировать его будет Владимир Путин. Нет, и он, безусловно, пугает именно Запад, в первую очередь США, нет, но во вторую, отнюдь не в меньшую, Великобританию и Францию, как ядерные государства, остающиеся в Европе, со своим собственным ядерным оружием, до которых из Беларуси добивать гораздо удобнее и комфортнее. Плюс к этому постоянно сохраняется риск конфликта вокруг так называемого Сувалкского коридора, конфликта со странами Балтии у России, и наличие в Беларуси ядерного оружия будет позволять иметь серьезный аргумент для того, чтобы, что называется, перекрыть, блокировать эти страны, каким-то образом создать там гибридные или другие угрозы и так далее. Спадзяёмся, да гэтага не дойдзе. Спадар Іван, дзякуй вялікі за гэты аналіз і за гэтую размову. Іван Преабражэнскі, расійскі палітолог, з намі быў на відэасувязі. Шановне господарство, зараз прапануем вам зазірнуць на нашу старонку www.belsat.eu і паглядзець, пра што пішуць нашы журналісты. Прапаганда рапартуе, за выбарчым працэсам назіраюць ажно 486 замежных і 44 361 нацыянальны назіральнік. Незалежных сярод іх няма, фальсіфікатарам ужо ёсць чым і пахваліцца. За 5 дзён да тэрміновага галасавання прагаласавала амаль 42% грамадзянаў. У кожным з рэгіёнаў яўка склала больш за 40%. У кожным з рэгіёнаў і ў Менску датэрміновая яўка склала больш за 40%. Досвед папярэдніх выбарчых кампаніяў паказвае, што датэрміновае галасаванне найбольш зручны час для маніпуляцыяў з бюлетэнямі. Пра падрабязнасці спецаперацыі рэжыму выбары 2025 чытайце на сайце belsat.eu. Беларускія эксперты ў партнёрстве з фондам імя Фрыдрыха Эберта прадставілі справаздачу з цыклу «Беларускі трекер пераменаў», аналіз перадвыбарных трэндаў і вывучалі падзеі ў беларускай палітыцы, эканоміцы і грамадстве падчас электаральнай кампаніі летась з чэрвеня па снежань. Самы яскравы тренд апошняга паўгоддзя ўсё большае ўцягванне Беларусі ў ваенна-стратэгічныя гульні Расіі. Палітолог, суаўтар беларускага трекеру пераменаў Артём Шрайбман адзначае. Менск паўдзельнічаў у ядравых вучэннях з Расіяй. У лістападзе Владзімір Пуцін абнавіў ядравую дактрыну Расіі, распаўсюдзіўшы ядравы парасон на тэрыторыю Беларусі. Выдзяленне ў дакуменце Беларусі сярод іншых саюзнікаў можна інтэрпрэтаваць як сігнал, што Масква разглядае нашу краіну як прастору свайго поўнага ваеннага кантролю і апекі.
Сярод іншых трендаў спробы наладзіць дыялог з захадам, стварыць культ асобы Лукашэнкі, спрэчкі ў дэмсілах наконт стратэгіяў вызвалення палітвязняў. Падрабязней з беларускімі трэндамі можна азнаёміцца на сайце belsat.eu. Лукашенко на гэтым тыдні ўпершыню выйшаў у свет разам з меркаванай мамай ягонага сына Колі Ірыны Абельскай. Разам з імі яшчэ і шэрагам паплечнікаў узурпатар назіраў за фінальным канцэртам прапагандысцкага шоу «Марафон адзінства». Гэтыя марафоны на бюджэтныя грошы арганізоўвала жонка сярэдняга сына Лукашэнкі Ганна Лукашенко. Ірына Абельская, былая доктарка узурпатара ў 2020 годзе, яна паўдзельнічала ў стварэнні элітнай гімназіі ў Драздах. Цяпер яна дэлегатка ўсебеларускіх народных сходаў і галоўны доктар рэспубліканскага клінічнага медычнага цэнтру пры ўпраўленні справамі Лукашэнкі. Падрабязней пра склад найбліжэйшага атачэння узурпатара чытайце на belsat.eu. Працаўнікі дзяржаўных прадпрыемстваў, былыя палітвязні, іх сваякі. Перад гэтымі выбарамі Лукашэнкі розныя катэгорыі беларусаў сутыкнуліся з узмоцненым ціскам з боку ўладаў. Асабліва напружанымі былі апошнія тыдні. Нашыя калегі з сайту belsat.eu празмаўлялі з людзьмі, якія праз гэта прайшлі. Гэтак былы палітвязень, якому яшчэ да вызвалення прысудзілі прэвентыўны нагляд, у размове з журналістам адзначыў: Мы живем у сваім доме. Пасля вызначанага часу я і так не магу выйсці за калітку. Нават у дома, як у турме. Спачатку прыязджалі з праверкамі раз на дзень, а калі абвясцілі пра новыя выбары, жыццё стала невыносным. Мала таго, што на прафілактычных гутарках, на якія пастаянна сталі цягаць, прамывалі мазгі наконт экстрэмізму і важнасці выбараў. Так і кажуць: ты ж разумееш, за каго трэба галасаваць. Дык яшчэ і правяраць сталі па 3 разы на дзень. А на большасці дзяржаўных прадпрыемстваў працаўнікоў запужвалі, што падчас выбараў, цытата, «ніхто і нішто не застанецца незаўважным». Шановное гаспадарства, свет імкліва змяняецца. На чале ж з Беларусі мы ўжо больш за 30 гадоў бачым адзін і той жа. Все адно, што больш стары і чырвоны твар. Краіна як бы застыла ў часе і прасторы, а побач праносяцца страчаныя магчымасці. Якімі карыстаюцца больш свабодныя суседзі? Што зменіцца ў свеце ў наступныя 5 гадоў імавернай кадэнцыі Лукашэнкі? Уладзіслаў Корсак працягне. Асваенне месяцу і здабыча карысных выкапняў з астэроідаў. Квантавыя камп'ютары і робаты ў паўсядзённым жыцці, метасусветы і рыхтаванне пілатаванага палёту на Марс. Гэтым будзе жыць свет у найбліжэйшую пяцігодку, як кажуць у беларускай вертыкалі. Беларусь жа могуць чакаць чарговыя 5 гадоў з Лукашэнкам. Вот. Оно специально делается, чтобы видеть, так где... это пройдет. Оно пройдет быстро. Быстро, да. Штучны інтэлект цяпер рухавік прагрэсу. Ён усё больш будзе ўкараняцца ў медыцыну, адукацыю, беспілотны транспарт і бізнес. З'явяцца цалкам аўтаматызаваныя гарады з разумным кіраваннем інфраструктураю. Роботы пад наглядам ШАІ будуць дапамагаць у бізнесе і хатняй гаспадарцы. Вынікам развіцця штучнага інтэлекту можа стаць таксама зніжэнне сабекошту тавараў і павышэнне прадукцыйнасці працы. Адзін з самых буйных гульцоў сферы штучнага інтэлекта, это кампанія Perplexity. Там як бы фаундер у іх беларус. І Perplexity могуць быць у Беларусі. Беларусь могла бы стаць некай распрацовак штучнага інтэлекту. Сур'ёзныя крокі наперад чакаюцца і ў медыцыне. Распрацоўванне генетычных і клеткавых тэхналогіяў для лячэння цяжкіх хваробаў, паскарэнне вытворчасці вакцынаў і лекаў, стварэнне штучных органаў і тканак для трансплантацыі, а значыць і дыктатары на схіле жыцця змогуць жыць яшчэ даўжэй. А к войне готовимся, потому что всякое может быть. У энергетыцы і экалогіі плануюць масавае ўкараненне аднаўляльных крыніцаў энергіі, сістэма ачышчэння вады, паветра і перапрацоўвання адходаў, запуск камерцыйных станцыяў тэрмаядравага сінтэзу. Недалёка і да зораў на месяцы могуць з'явіцца першыя паселішчы. Ужо цяпер распрацоўваюцца аўтаномныя сістэмы для свідравання астэроідаў. А Ілон Маск абяцае першы пілатаваны палёт на Марс ужо праз 4 гады. А ў календары лукашэнкаўскай Беларусі недзе ў гэты час абвесціць дату чарговых выбараў. Мы маглі жыць з-за экспарту тэхналогій. А зараз, дзякуючы Лукашэнку, усё знішчана поўнасцю. Поўнасцю знішчана навука, знішчана адукацыя, і як вы бачылі, зараз Крыён прадае звычайнае паветра ў маленькіх балонах для паляпшэння мазгавой актыўнасці. Будуць паляпшаць мазгавую актыўнасць.
таксама карысна кіраўніку краіны, які ў 2030 будзе на паўдарогі да 8-га дзесятка. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Пакуль Беларусь застыла ў часе, у Менску за 10 асобаў склалі пратаколы адміністрацыйныя парушэнні за тое, што яны проста сфотаграфавалі бюлетэні. А паводле інфармацыі экзіт-пола 87,6% намалявалі Александру Лукашэнку. На другім месцы кандыдат супраць усіх 5,1%, але ў гэтай лічбы ніхто асабліва не верыць. Не верым і мы, не вераць, напэўна, і большая частка нашых гледачоў, але такая реальность у Беларуси, эту реальность мусим показывать. Мы с Алиной завершаем нашу сегодняшнюю працу. Уже завтра наши коллеги подсумуют эти псевдовыборы у программе «Объективы» Белсат-Зум. Развітуюся с вами, Виталь Бабин, Алина Коушек. Всего доброго. До новых встреч. встреч.